З прыемнага пачытаў коміксаў нармальна так, здаецца, апошнім месяц толькі гэтым займаюся. Прычым раней я не пераварываў супергероіку, цяпер я чытаю Marvel Unlimited, вось. Я не разумею, як ты гэта А ты можаш. спрабаваў? Бо, разумееш, мяне супергеройская тэматыка Вампір. ўвогуле ніяк не, яна мяне абмінула вельмі даўно. Вось мы, адзіная супергеройская тэматыка, якая мне пакуль што цікава, гэта серыал The Boys. Мы яго пераглядаем зараз, пацаны. Вось. А вось DC, Marvel і все таму астатняе, нават Дэдпул, я такі: што за Дэдпул, дзе, што, куды, ну, фільм клёў насамрэч. Але я, ну, мяне вось сябар мой, найлепшы сябар, ён пісаецца ажно ад марвелаўскага, ад усяго. Ён глядзеў, напэўна, ўсё, што толькі ёсць. Я яму, Не чытаў яму гэта вельмі фільмы. спачуваю. Там просто трэба столькі вось. гаўна паглядзець. Ну, насамрэч так, ну гэта ж, блин, цэлы канвейер. Гэта па сутнасці коміксы, толькі Ну, вось. кінакоміксы. Ну, кінакоміксы, вось. Там ж можна, ну, там палёт фантазіі, там і Дэдпул з'яўляецца, і гэта, як то паралельны сусвет, як у Спайдермене, так, гэта ж можна развіваць і развіваць і развіваць. То бок там база такая, што ё-маё. Я гэта разумею, але ну, Не заўжды мне можна чамусь, запусціць любую гісторыю просто ў гэтым метаверсе, у якім-небудзь прыдумаць сабе альтэрнатыўны сусвет, як і зараз запускалі гэтую фантастычную чацвёрку. Ну вось, ну вось. Не, файна, у мяне было, ведаеш, які ў мяне былі коміксы ў маім дзяцінстве? Бурзонікі. На беларускай Гэта мове. неяк дарэчы. связана з гуртам Бурзум? Там тыпу Не, Варк Вікернес абсалютна не. паджыгае царкву. Абсалютна не. І вось, дарэчы, я сам сабе нагадаў спытаць бацькоў, адкуль, бо у мяне беларускамоўнага у дома, ну, было не тое каб шмат, его было мала яго, але яно было. І адкуль яно было, я паняцця не маю. І бо у мяне бацькі, па-першае, яны да беларускай мовы ніякім чынам не ставіліся, это першае. Па-другое, да коміксаў ім як да Китая ракам. Адкуль у мяне былі, блин, коміксы на беларускай мове дома, я дагэтуль не разумею. Выпадкова. Комікс хутчэй за ўсё. Бурзонікі. Ну, блин, то, што яны купілі гэта, я вельмі сумняюсь. Мяне ў дзяцінстве адзіны комікс, які быў, гэта, дарэчы, чаму я зараз чытаю «Зорныя войны». У мяне был кіна комікс адаптацыя першага, ну, атрымліваецца, гэта яшчэ зараз чацвёрты эпізод «Зорных войнаў», першы эпізод арыгінальнай трылогіі. Ён у мяне быў у выглядзе комікса, здаецца, вось як стандартна 28 сторонак. І я нават спрабаваў знайсці гэты комікс, а гэтых адаптацый коміксных фільмаў іх вельмі ж, потому что калі Лукасфілм знялі арыгінальную трылогію, яны там спачатку спрабавалі запусціць серыялы, але не вельмі паспяхова, яны запусцілі коміксы разам з выдавецтвам Dark Horse. Вось, і яны былі максімальна паспяховыя, і яны былі максімальна лорныя, і былі яны дарослыя, тыпу там коміксы, там ебля, крывяка, наркотыкі, вось усё, што можна. Ну ладно, еблі там не было, но тыпу яны такія. Але вельмі хацела. Калі ты памятаеш, вось, напрыклад, калі глядзеў «Зорныя войны», там Лея Аргана, ты быў момант, калі яна была, ну, тыпу, ну, лічы, амаль у бікіні, калі яна была у плену Джабы Хата. Так. У нейкім фільме яна там Так. была, Так, і вось такога там вельмі шмат, там вельмі шмат сексуалізацыі, вось. Нормально. І ўсё такое. І я вось зараз тое, што чытаю, гэта Star Wars Legacy. Магчыма, как спадабаецца, магчыма, паспрабуй. Гэта вось цалкам не пра «Зорныя войны», гэта просто нейкая касмаопера пра чувака, які займаецца, ну, ён тыпу, ён таксама гандлюе розным, але ён таксама і ў былым гэтым джедай, але ён там яшчэ і на цёмны бок скланіўся, але пры гэтым ён займаецца тым, што ён там, тыпу, ён амаль прадае наркотыкі. У якісьці момант ён прадае наркотыкі там. Вось. І ён не такі буйны, ён тыпу 50 выпускаў. І гісторыя скончаная. Я не маю часу. У мяне дагэтуль ляжыць «Вядзьмар» непрачытаны, трэця кніга. Я не ведаю, калі яго дабяруся да яго. А ты чытаў «Ведзьмара» да гэтага? Ці гэта першы раз, калі ты яго чытаеш? Ну, я ў яго гуляў. А, ну ты тыпу не чытаў арыгінальнай кнігі. Я не ведаю, гэта ж такая тэма, что яно, здаецца, з тобой працуе нармальна, толькі калі ты маладзейшы. То бок калі там табе вось, мне «Вядзьмар» патрапіў, мне здаецца, мне было 16 год. І вось у 16 год ён у Не. мяне заляцеў, я яго пражываў, здаецца, блядь, за 2 тыдні усе кнігі. Потому что я тады толькі і рабіў, што чытаў. Не, у меня не было таких кніжак, на жаль, у 16 год. А у мяне не было «Ведзьмара», потому что «Ведзьмар», я памятаю, «Ведзьмар» выходзіў на той момант новым пакаленні, он выходзіў на Xbox One і на PS4. А у мяне на той момант быў толькі Xbox 360, і не было грошай на новы Xbox ці новую плойку. Таму я у трэцяга «Ведзьмара» пагуляў, ну, нармальна пагуляў я ў яго, прайшоў цалкам, калі ён выйшаў на Nintendo Switch. Я тады кожны тыдзень катаўся з Менска ў Вільню на цягніку, і я ў гэтым цягніку прайшоў хуй ведае колькі гулень. Вось за тыя 1,5 гады, што я кожны дзень катаўся, то вось я вось так. Ну, нормально. Я «Ведзьмара» трэцяга пачаў граць на PlayStation, потым у мяне плойка зламалася, і я праз пэўны час сабраў сабе комп і ўжо дапраходзіў яго на кампе. І у мяне комп ужо я не ведаю колькі, ну, гадоў 5, ну вось мой, у сэнсе, вось апошні, які у мяне быў, ёсць. А у мяне «Вядзьмар» вісіць вось з таго часу, як я яго усталяваў, я яго не магу выдаліць, бо, ну, мне шкада. Мне просто шкада. Там же, калі ён у тебе Вот. афіцыйна куплены, то ты ж можаш у воблака захаваць свой сейв і Ну, мне шкада выдаляць, разумееш? Я, бывае, просто запускаю, хаджу по Тусенту, такі: ба, якія матылькі тут прыгожыя. Вось, і выключаю. Ну, таму что, ну, блин, ну, что Сент. Ось, там уже все. Енефер, дом. У меня калісьці такое з Хлеб. World of Warcraft было. І пасля, ну, з онлайн уже не так было, з Евы, у Евы я гуляў, таму што у мяне людзі там былі прышпільныя. Калі б не людзі, я б нахуй у Еву ніколі не гуляў. Я памятаю, з World of Warcraft гэта былі першыя гэтыя сервакі вось гэтыя прыватныя, гэта быў расійскі прыватны сервак aztec.ru, тады толькі выйшаў Burning Crusade, толькі-толькі, гэта я не ведаю які, 2006, сёмы, можа, сёмы, можа, восьмы, сёмы, наверное, не памятаю дакладна, здаецца, сёмы год быў тады. І вось я тады па Аргрымару поўзаў, вось кожны куточак. Я крыху гуляў у класіку, там не шмат часу, там до 20 ўзроўню я дапампаваўся і потым выйшаў Burning Crusade. Таму калісьці там я разумею гэтую канцэпцыю. Я на днях вось сядзеў сабе, думаю: блядь, пампую Вов які-небудзь, Ліч Кінг. Я ў яго, дарэчы, так і не гуляў. Я не ведаю, ці гуляў ты калі-небудзь у Вов? Не. Не. Ну, я ведаю, что Трэба, можа, сабраць тусовачку ды пайсці ў World of Warcraft гуляць усім разам, зробім беларускамоўны сервачок. Я не ведаю, утульны. Ну, прикольно. Ці пайсці і зрабіць беларускамоўную гільду дзе-небудзь на афіцыйным серваке. Я думаю, что будуць, ну, жадаючыя. Просто па рэкламе ці У мяне нехта праблема дамочыцца, вось думаю. выключна ў тым, што ў мяне ебаны MacBook у гэтым плане. У мяне ёсць ноутбук на віндзе, які запусціць World of Warcraft, але мне так западло гэтым усім займацца, ты просто сабе не уяўляеш. Ну, у мяне часу няма. Ну вось, я разумею, Я гуляць не буду, я адразу кажу. Не стае Ты час. гуляеш там у Helldivers далі ці во што-небудзь? Слухай, я гуляў, потым неяк всё гэта ўсё сцікла, мы неяк паці сабраць не маглі, я яго выдаліў. Але Helldivers ж мурэнная гульня, вось каб паўгараць з сябрамі. Ой, просто я не ведаю. Цудоўная штука. Ну, я вось на Xbox Цудоўна. я гляджу, але пакуль усё яшчэ не. Трэба кампашка, бо сола або з рандомамі гэта абсалютна іншая гульня. Яна не так торкая, вось калі вы разам, ой, гэта від. Там же можна цімкіліць. Так, я ведаю, што там ёсць Friendly Fire. Ну, вось. Ну, там усё. Я глядзеў яшчэ шоу, ну, не шоу-ноуты, а, ну, як это сказаць, запіскі, так бы мовіць, нататкі распрацоўнікаў, дзе іх пытаюць, типа, а можа быць, вы прыбярэце? Friendly Fire з Helldivers, яны такія: «Офицер по демократии», ну, яны такія: «Офицер по демократии не одобрит гэта рашэнне». Ну, штось у гэтым. А, ну да, дакладна, там же даволі такі буйны лор. Прышпільна, что я не ведаю, чаму яна у маёй галаве Helldivers прыйшла на замену Destiny 2 чамусьці. Вось у мяне раней знаёмыя збіралі, мне падаецца. Не, я плане того, что раней усе мае знаёмыя збіраліся гуляць у Destiny 2 і разам адзін з адным рубіліся там, а цяпер яны гэта робяць в Helldivers. Вось нібыта туды, ну, аўдыторыя перацякла. Ну, яшчэ у мяне, ну, ёсць да сіх вар'яты, якія гуляюць у Тарков, таму. На Тарков не гуляў ні разу Тарков. Я таксама, але я ведаю пра яе існаванне. Ну, у Хелдаверса, ну, там же яшчэ першая частка, яна сваіх фанатаў сабрала нормально. Вось нават Гомзік гуляла, я вось не гуляў. Нуль падкастаў без узгаднення Гомзіка. Ладно. Вось, а я, ну, не гуляў, я толькі там, ну, геймплей паглядзеў на ютубе. Ось, а другі Хелдаверс, дык там лор які: ёсць суперзямля, ёсць суперграмадзяне, ёсць хелдаверсы, якія абараняюць гэтых суперграмадзян, яны робяць усё, што ім скажа іх начальство. Начальство кажа: «Вось там вораг, ідзі і liberation», там асвабаджэнне, не захоп, ведаеш, зямлі, а асвабаджэнне зямлі. Нешта нагадвае, так? Вось яны, карацей, просто туды ідуць, і іх мяняюць, то бок там літаральна там, то бок ты граеш не за свайго персонажа, а твайго персонажа калі забіваюць, табе прысылаюць на яго замену іншага, з арбіты высылаюць. То бок там іх ну, цэлы пачак гэтых бязлікіх істот, ну, хелдаверсаў, у сэнсе людзей, так, якіх просто один помер, похер, мы яшчэ аднаго запулім. Потым такія: «Ой, у нас скончылись, карацей, нам больш няма каго вам даслаць». Ну вось літаральна такі вось лор, ну, тыпу расходны матэрыял. Ён жа ніяк намінальна не сувязаны з Зорным дэсантам, так? Тыпу, гэта ж Ну, там ёсць пэўныя паралелі. Ну, ёсць паралелі, ну, тыпу, гэта не адзін сусвет. Я думаю, что яны натхняліся. Я не ведаю наконт сусвета, ну, таму что гэта ж не Марвел, я не ведаю. Это ж Зорны дэсант, іх там два фільмы. Ось і все, ну, на гэтым усё. Але ён вельмі падобны, ён вельмі падобны. Там жукі, там вось гэта вось ідэя, ты там такая, там же была такая штука, что у фільме, что мы табе дамо грамадзянства, калі ты адслужыш у арміі. Так. І, ну, вельмі падобна, карацей, таксама штосьці там я чытаў на форумах, што штосьці падобнае таксама ёсць і ў Хелдаверсах. Вось, што яны не просто так гэта самае. Там іх могуць пакараць адразу, смяротная кара, тыпу, за нешта там. У них ёсць спецыяльныя людзі, якія іх кантралююць. Ну, гэта тое, як тлумачыцца ўвогуле вось. А ёсць гэты чувак, які падыходзіць да жука і такі: «Ён баіцца», якога граў Барні Стінсон, тыпу тэлепат. Я разумею, не, такого ж там пакуль яшчэ не завезлі. Я, дарэчы, калі перагляджваў Зорны дэсант там у 300 раз, я это толькі на 300 раз заўважыў, что там грае малады Ніл Патрик Харрис, які вось якраз таки Барню, «Як я сустрэў вашу маму» гуляў. Ён там яшчэ з харком, цікавенька. Да, было. Неяк гэта і іншы метасусвет. Короче, усім прывітанне, гэта першы гікаўскі, ніхуя сабе. Вось усё яшчэ часцей, чым падлеткавы секс. У мяне сёння у гасцях Лёша Вожык. Лёша, прывітанне. Першы вожыкускі, вітаю. Ой, да, дакладна. Вось что, ну, хацелася б сказаць, что ўсё яшчэ жывы, усё яшчэ гэта падкаст час ад часу Амаль здарова. Да, час ад часу выходзіць, і да, на патрыёне крыху больш пра гэта ныццё, забыццё, пра здароўе і усялякую хуйню. Таму калі хочаце Ну, куды ж без гэтага, ну. Так. Ну, мы там нормально пра балячкі свае расказалі. І персанальны вопыт двух калонак з капій таксама, калі што, калі вось вам цікава, то пра жопу. Звяртайцеся по кансультацыю, так? Так. Таму Ой, так. Калі падрыхтоўваў Справы усе дзядоўскія. навіны, калі падрыхтоўваў шоу-ноты, каб табе скінуць, я, ну, тыпу, за апошнія 2 тыдні глядзеў, што было больш-менш кайфовае ці хайповае, і заўважыў, што, па-першае, кайфовага ніхуя не было агулам, калі не паглядзець везде, ну, тыпу, то толькі ў буйных карпорацый усё нарм, а звычайныя людзі, як заўжды, пакутуюць. Steam машины, канешне, мы да іх сёння абавязкова вернемся, і зноўку ебаны Half-Life 3. Вось таму. Ой, боже мой. Таму я прапаную пачаць з Рокстара і далей па спіску. Rockstar, якая звольніла больш за 30 чалавек з офісаў у Великабрытаніі і ў Канадзе. Яна зараз у эпіцэнтры вельмі буйнога скандала, таму што наш любімы Джейсон Шрайер напісаў пра тое, што першапачаткова людзей па меркаванні Рокстара звольнілі праз тое, што яны распачалі нейкую суполку адкрытую, куды злівалі нейкую інфармацыю пра распрацоўку гульні. Нібыта вось яны гэта рабілі з намёкам, што яны злівалі нейкія чуткі пра GTA 6. Вось, а насамрэч, як піша Джейсон Шрайер, яны гэта, па-першае, была закрытая суполка ў Дыскордзе, па-другое, яны абмяркоўвалі умовы працы у Рокстары, якія перад выйсцем GTA 6 сталі, ну, вельмі, вельмі жорсткімі. Яны там працуюць без выхадных, яны вельмі жорстка овертаймяць, і аплата працы у іх таксама не самая найлепшая, як не дзіўна гэта, хаця хутчэй за ўсё гэта будзе каштаваць там 100 ці 120 даляраў, і яны ўсе гэтыя грошы там настолькі 300-400 раз отобьют, і яны настолькі адбіваюць іх за конт таго, што яны да сіх прадаюць пиздаты GTA 5, у іх да сіх жывы гэта онлайн. Вось таму, ну, што сказаць, рэвалюцыю і ўсё вось гэта. Трэба гэты чырвоны сцяг даставаць, рабіць незалежныя праўзвязы, ўсё, што мы любім. Не дзіўлюся, калі сярод зволеных былі беларусы. Што ці гэта нагадвае? Сумна насамрэч, таму што, ну, блин, калі, ну, глядзі, ёсць дзве версіі, каму верыць: афіцыйнай ад начальства або іншай версіі ад незалежных СМІ, дарэчы. Ад незалежных СМІ. Я не ведаю. Я просто зараз ну, успомні, ты сказаў закрыты Дыскорд канал, дзе яны ўсё гэта абмяркоўвалі, такі: ну, у мяне на працы таксама ёсць закрыты Slack канал, дзе там на некалькі чалавек, і дзе і калі ў яго пабачыць начальство, то яно будзе так, там вельмі У усіх ёсць шмат прычын, каб звольніць людзей. Так, то бок, ну, хо-хо-хо. А вам не стрёмна трымаць яго у слаке? Тыпу, гэта ж побач з працоўным слакам, як я разумею, іншая вкладка просто. Не. Не? Нормально. Просто можна калі-небудзь пераблытаць і напісаць што-небудзь не ў твою суполку, а ў працоўную. Да не, слухай, там насамрэч тыя калегі, іх ужо няма, з кім я абмяркоўваў. Ну, так сталася насамрэч, это не звязана са Slack каналам. Вось, так што яна і там, ну, там як бы запісы засталіся, і ўсё, я такі: «Ай, ну ладно, хер з імі». Вось, туды просто ніхто не можа трапіць. Я мяркую. Я спадзяюся. Ну, вось. Ну, там у асноўным расійскія мемы, как бы, і хер з ім. Што здарылася та далей з Рокстарам? 220 супрацоўнікаў Rockstar North, яны падпісалі калектыўны ліст кіраўніцтву студыі пра тое, што яны патрабуюць вярнуць тых 30 назад на працу, ці яны выходзяць у страйк. Вось таму і вось уся гэтая гісторыя пра незалежны праўзвяз, яна, хутчэй за ўсё, праўда. Таму, а у Рокстара некалькі тысячаў працоўнікаў, то бок атрымліваецца, што іх каля 10% працоўнікаў на дадзены момант. Ўжо гатовы сысці ў страйк і рабіць незалежны прафзвяз. Ну, пиздец, мы прыйшлі до гэтага моманту. Уяві, як гэта класна перад рэлізам гульні, над якой яны працавалі колькі год? 7, 7, так. Ну, яны такі: «О, мы вас звольнім», они такія: «А ніхуя, а вось так вам». Ну, цікава будзе назіраць за гэтым такім баданнем. А вось, ну, я за стачком. Я таксама максімальна. Я бацька руки. Я просто зараз яшчэ Кіберпанк яшчэ праходжу, і там таксама ж праз увесь Кіберпанк гэтая вось думка, што карпарацыя — гэта зло. Ну, карпарацыя — гэта заўжды зло. Карпарацыя — гэта заўсёды будзе пра грошы, а не пра людзей. Ну ладно, гэта сацыялісту мне размаўляе ўжо, здаецца. Вось. Не, ну, як бы так. На фоне ўсяго гэтага у нас же перанеслі GTA 6, яна зараз выйдзе 19 лістапада 2026 года. І самае прышпільнае ва ў гэтым усім — гэта тое, што дакладна людзі кажуць пра чаму яе перанеслі. Таму што афіцыйна яе перанеслі праз тое, што яны хочуць зрабіць ты самы ўзровень якасці, які усе чакаюць. Вось фармулёўка дакладна такая. Вось, але самая гарачая тэма во інтэрнэце, самая вірусная, што Rockstar адклала GTA 6, таму што выйдзе хутка Half-Life 3, і вось зараз, пасля умоўна 18 лістапада, Half-Life пакажа ўжо Half-Life, Valve пакажа Half-Life 3. Вось, і што Rockstar вельмі баіцца канкурэнцыі, таму яны амаль на год пераносяць сваю гульню, каб адгрымела Half-Life 3, а пасля гэтага ўжо выйшла GTA 6. Гучыць як ебаное вар'яцтва, хочу сказаць вам. Не веру. Я таксама не веру ў гэта ўсё. Я як Станіслаўскі не веру. Я чытаў шоу-ноты, вось усе гэтыя дагадкі. Ну, гэта реально нацягванне савы на Мне здаецца, што фанаты Half-Life 3 на дадзены момант гатовы верыць ва ўсё, што заўгодна, але верыць, што я веру ў тое, што Half-Life 3, магчыма, распрацоўваецца. Тыпу, вось зараз, калі Valve хутка пакажа Steam ну, яна уже показалі Steam машины, калі яны іх пачнуць прадаваць, мне здаецца, што яны могуць распрацоўваць літаральна Half-Life 3, якая выйдзе адаптаваная і под Windows, і под Linux версію, і гэта будзе бум. Дакладна няма праблемы, ну, каб прадаваць железяку. Насамрэч так, камерцыйна гэта выглядае вельмі добра, то бок мы вам даем гульню, мы вам даем магчымасць яе пагуляць. Вось, купляйце. Ну, як бы дзеля такога сервісу людзі могуць і купіць, чаму не. Але, ну, я асабіста пакуль не веру, бо, ну, няма ніякіх чутак, нідзе ніхто абсалютна. Ну, з чутак, глядзі, сёння тры буйных інсайдера. Я вось, дарэчы, гэта не заносіў у шоу-ноты, але я бачыў на Неагафе. Давай, рассказывай. Секунду, я табе дакладна скажу, хто гэта быў. Вось, але зразумела, дзелім гэта на 9000, таму што гэта ўсё ж такі чуткі. Па-першае, гэта Тайлер Маквіллер выказаўся пра тое, што анонс хутка здарыцца, вось, і гэта можа здарыцца цягам 2-3 тыдняў. Па-другое, Том Хендерсон, у якога рэальна заўжды вельмі шмат яго прагнозаў збываецца, ён намякнуў пра тое, што разам з Steam машынамі выйдзе і нейкая вельмі, вельмі чаканая гульня. Ён не казаў пра гэта, што гэта дакладна Half-Life 3, але нейкая вельмі чаканая. Колькі гулень чакаюць ад Valve? Ну вось так паглядзець, гэта ці Portal, ці Half-Life, ці што гэта, блядь, порт Counter-Strike 2? Ну, короче, такой типу порт Доты 2 для кансоляў гэта. І ёсць чувак у твиттары Гейб Фаловер, гэта ён спецыялізуецца на пазлівах на Valve, вось, і у яго таксама вельмі часта спраўджваліся гэтыя прагнозы. То бок у нас есть тры даволі буйных чалавека, які заўжды не публікуюць нейкія чуткі, і ва ўсіх у траіх вось прыблізна такія. Пакуль гэта, канешне, не скажа Джейсон Шрайер, я гэтаму не паверу. Ну, гэта будзе бімба насамрэч. Нават я, які вельмі цьмяна памятае Half-Life 2. Я гуляў гэту гульню, але я ні халеры ўжо не памятаю, пра што. Я памятаю граві гармату. Вось я таксама. Это было клёвая штука, але что там адбывалася, что, куды, хто злы, хто добры, я уже не памятаю зусім. Я Ну, я бы пагуляў. Гуляў у першы Half-Life, і першы Half-Life я прайшоў. Гэта было яшчэ, я яго гуляў спачатку ў кампутарным клубе, а потым прайшоў дома. Ну, спачатку просто прайшоў. Вось другі Half-Life я просто гуляў таксама ў кампутарным клубе і потым крыху гуляў дома, але не прайшоў. Але потым я паглядзеў нейкае відэа на Ютубе, дзе мне распавялі пра сюжэт. Вось, і я крышачку гуляў у Менску на Нямізе, быў тыпу кампутарны клуб VR, і калі выйшаў Half-Life Alyx, я тады здымаў 10 гадзін і гуляў у Half-Life Alyx, а потым амаль просто абліваўся увесь пасля гэтага ўсяго, таму што я не чакаў, што я чуў пра VR sickness, але ніколі ў жыцці на той момант яго не перажываў, і я не ведаў, што не трэба рабіць. Сур'ёзна, настолькі вось? Так, таму што гэта быў О. першы раз, калі я дакладна ўвогуле гуляў у нешта VR-нае. Мне не казалі пра тое, што трэба тэлепартавацца. Вось. О, я хадзіў, вось. Ведаю. Ну, было прышпільна. Я вельмі не шмат яе прайшоў, таму што я памятаю, што мяне настолькі моцна здзівіла, што яна складаная. Тыпу, там для мяне яшчэ было незразумела, што ў VR гэта гульні, якія цалкам заснованы на тым, што ты рухаешся. Але пры гэтым я просто, мне здаецца, што з мяне сем патоў сышло, пакуль я тады гуляў у Half-Life Alyx. Але Алекс не дапрайшоў. Я з VR вельмі не сябрую, бо мяне пачынае штарміць літаральна праз пару секунд, як толькі даводзіцца рухацца. Вось як толькі я там пачынаю рухацца, мне пачынае вум, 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 я такі: «Не, всё, хорош». Вось таму я вось Beat Saber магу пагуляць, дзе трэба стаяць, але вось там, дзе трэба рухацца, не магу. Маёй самай наўлюблённай На жаль. гульне ў VR, у якую я магу да сіх крыху пагуляць, гэта Eleven Table Tennis. Вось настольны тэніс, сімулятар настольнага тэніса. Вось рэальна па адчуваннях нібыта ты гуляеш у сапраўдны настольны тэніс. Там яшчэ такая прыемная аддача у руку ідзе. У цябе ёсць VR? У Гомзіка ёсць. Ладно. Вось паспрабуй Eleven Table Tennis, і калі возьмеш, можаш напісаць, можам з тобой парубіць. Там даволі Файна, хутка прызвычаешся. Я люблю ну, вон table tennis, я кажу. Я люблю настольны тэніс. Я таксама. Ужывую, то бок, ось. Але ось віртуальна, мені так ось, каб VR, блин, я ні разу не спрабаваў. Круто, трэба будзе паспрабаваць. Гомзік, дай VR. Там яшчэ вельмі прышпільна тое, што там рознае акружэнне гэтага ўсяго вакол стола ёсць, а там ёсць арэна, ведаеш, дзе гуляюць у сапраўдныя турніры по настольнаму тэнісу. Ёсць просто звычайная кватэра, ёсць гараж, вось, ёсць там тыпу на гэтым, на луне ёсць, што яшчэ, я дакладна не памятаю, две арэны. Короче, раю Eleven Table Tennis, разъёб просто охуенная. Блин, клас. І там, дарэчы, ёсць гэтая ШІ, які з табой гуляе, і ён цябе можа навучаць гуляць у тэніс. Прикольно. Таму што я вось не ведаў, што ў тэнісе настолькі шмат правілаў, якія трэба вось, там есть кнопачка «гуляць па ўсім правілам» ці «гуляць просто», тыпу, вось як мы гуляем, грубо кажучы, па галам. Вось таму твоя новасць неяк так. Короче, вяртаючыся да GTA 6, 100% яны просто ніхуя не паспяваюць яе зрабіць тэхнічна. У плане у іх, хутчэй за ўсё, гульня вось цалкам гульнявы зрэз, усё гэтае гатовае, але вось аптымізацыі зараз там просто няма ніякай, хутчэй за ўсё. Мне страшно, бо на той момант жа, калі GTA 5 выходзіла, ну, яна ж была для таго моманту патрабавальнай гульнёй Вельмі. насамрэч. Вельмі. Вельмі. І тая ж самая сітуацыя з GTA 4 была. То бок я памятаю, у меня быў ну, у мяне быў гаўняны ноут насамрэч, так, але нават вось у тых знаёмых, у якіх былі нармальныя машыны, яны такія скардзіліся: «Мы там не можам нармальна, там фепісаў, ведаеш, бракавала». Вось я могу сабе ўявіць, тыпу, сёння вось, окей, наступным годзе у нас што будзе? RTX шостая серыя, трэба будзе яе набываць, каб пагуляць на кампе у гташку. У мяне як бы чацвёртая, я не планую абнаўляцца, мне з галавой хапае. Я не ведаю. Ну не, я не Яно ж ўсё будзе Пачакаем. Ўсё будзе выходзіць на сучаснай вось гэтай лінейкі кансоляў, то бок гэта PS5, гэта Xbox Series. Падрэжуць графоній, ну як Дакладна. яны Але заўсёды вось мне робяць. цікава, хутчэй за ўсё яна будзе важыць нешта накшталт 300 гігоў. Ну, звычайна GTA 5 зараз Ой, важыць бляха. 120. Вось гэта па-перша. Я Па-другое, стаміўся ад як гэтага. яно ці што будзе працаваць на Series S, а Microsoft не дазваляе выхадзіць гульням толькі там, напрыклад, на Xbox Series X, трэба, каб ён і на S ішоў. А эсачка, нагадай мне, гэта такая больш слабейшая, так? Мелкі такі белы Xbox. Да сіх ім карыстаюся, лічу, што найлепшая кансоль гэтага пакалення. Таму што яна прадавалася спачатку за 349 баксаў і у параўнанні з Нядорага. Так, яна прадавалася па тым кошце, па якім прадаваўся, яна прадавалася за 349, а за 369 прадаваўся Nintendo Switch. Таму я ў якісьці момант, а я яе яшчэ уцепіў па распродажы за 299, і Вадзім таксама, я яго таксама яму тады сказаў, мы паехалі ў Топа-цэнтрас, і ён таксама ўзяў. Таму Нормально. я, кароч, насамрэч не уяўляю, як увогуле GTA 6 будзе варож. Я разумею, гэта будзе аграменны стоўп у гульнявую індустрыю, але вось калі, не дай бажэ, просто уявіць сабе, што яна заруініцца і вось просто праваліцца ў чымсьці. Ну, чым яна можа праваліцца? Ну вось У чым? Дакладна. А, тэхнічна хіба што. Ну, можа быць, ведаеш, Але это можа падцягнуць. будзе як з Кіберпанкам. Падцягнуць. Так і я про тое ж, падцягнуць, ну, пару патчаў. Ладно, Кіберпанк, давай возьмем свежае, Сталкер 2. Выходзіў, ну, таксама было вельмі цяжка у яго гуляць, прайшло колькі. Ну, яны патчылі, патч там быў першага дня, нешта, потым яны там першага тыдня, потым них там, ну, яны часта яго рабілі. Гэту гульню, я пра ПК версію не ведаю, што там адбывалася на кансольках. Вось, ну, нормально. Не, ну. Нормально. А зараз выходзіць на PlayStation гэты Сталкер пасля Xbox. Вось, і Sony ёбы будуць просто шчаслівыя, бо ў іх будзе адпаліраваная гульня з усімі патчамі, тыпу, цалкам без усялякіх праблем, без Я, дропаў. честно кажучы, не Напэўна. гуляў ні ў Сталкер, таму нічога сказаць не магу. Ну, ты насамрэч шмат чаго не страціў. Там яна хайпанула у СНД праз тое, што там бандюганы, а масліну поймал, і вось гэта вось атмасферка, ведаеш. Мне просто вельмі не Гітарка, падабаецца песні, постапакаліпсіс. музыка. І вось мяне вось усім гэтым панелькамі, блядь, у мяне вось літаральна зараз я гэта з вакна бачу, Вільня на уся ў панелькамі ў Мне такім. падабаецца. Я прайшоў Цень Чарноб, ну, першы Сталкер, які выйшаў, яго прайшоў некалькі разоў. Ось, і на розныя канцоўкі. Я спрабаваў у Сталкер канчатку, гуляць аднойчы, я гуляў у яго 10 гадзіны две, у мяне была такая прыстаўка карманная, кішэнная, Nvidia Shield, памятаеш, была такая? Як? Nvidia Shield. Ну так, Вось, у мяне быў Nvidia Shield, і на ім быў порт Сталкера з ПК. Вось, Цікава. і я спрабаваў, але я не вытрымаў. Але я не вытрымаў таму, што Ну, там просто там неверагодна хуёвая аптымізацыя пад вось усе гэтыя кантролеры была. Наш тады на той момант не выходзіла на кансолях. Я не ведаю, она за першы Сталкер ёсць на кансолях? Здаецца, не. Ну, как, Я короче, ПК баярын, у мяне кансоль была месяц до таго, як яна зламалася, консоль мне больш была? нічога не было. Ну, плойка чацвёрта. А ў дзяцінстве яшчэ Sega Mega Drive 16 было. Кайфы. Ну вось, было, Та у было, мяне было. Sega. Куды яна дзела? Яна, можа, і дагэтуль нават у бацькоў ляжыць. Сегі ніколі не Я было. не Я памятаю. вельмі моцна хацеў сабе Сегу, але вось ніколі не было. Ну, сёння можна купіць ужо які-небудзь з Аліэкспрэса, ведаеш, прыставачку, дзе там будзе тысячы гэтых сегаўскіх гульняў. Мне вось і все будзе цудоўна. Дзень народзінаў падаравалі гэта. Так, я покажу спачатку табе ў гэты, а потым у камеру. Гэта геймпад ад 8 Я біду, бачу. які як эліт контроллер ад Sega Mega Drive, дзе не тры кнопкі, а 6 кнопак. Вось, калі ты памятаеш, першапачаткова, Ну, мне всё. здаецца, то ці тры, Тры. тры ці чатыры было, тры, здаецца. Тры, вось тры, гэтых- тры, а потым 6 стало Вось, і зверху. я ўсё яшчэ цешу сябе тым, што у майго аднакласніка дома быў Comix Zone, картрыдж з Comix Zone. Якая І мы ачмурэнная яго гульня для свайго празадроцілі часу. настолькі, што мне здаецца, я вось першы ўзровень Comix Zone мог прайсці просто з заплюшчанымі вочымі ці завязанымі, толькі на гук я мог яго прайсці. Вось, і я хочу Ну, я перапраходзіў Comix Zone у 10 у 2011 ці 2012 годзе, і я вось зараз Ёсць на ПК. Я ведаю, што ён ёсць на ПК, але вось я хачу з гэтым, з геймпадзікам запусціць прям Ну, гэта просто, яшчэ, ведаеш, возьми сабе юпі якія-небудзь ты чыпсы, а не У мяне ёсць такая тэма прышпільная. Кароч, на ретро-арке ёсць, як яны называются, тыпу як фільтры, якія соответствуют кінескопу старому. Вось. І я вось хацеў наладзіць, запусціць, у мяне тут стаіць 55-дюймовы тэлек. Вось, я хочу ебануть на яго огроменный фильтр, подлучыць, ну, комп подлучыць, ебануть фильтр, запусціць Comix Zone і просто кайфануть на максімуме. Ну, гэта такое занурэнне будзе. І яшчэ Кастлеванію прайсці. Кастлвані таксама гуляў, таксама Ну, вось гуляў. Кастлванію я памятаю, што она ў дзяцінстве была для мяне настолькі хардкорная, она мне так сраку разрывала. Вось, наступны падкаст Няпроста. Наступны падкаст Лёша РГБ прыйдзе, вось, трэба будзе яго распытаць пра тое, што з чаго можа, ну, моя срака можа максімальна парвацца, акрамя калонаскапіі, блядь. Я пабачыў, бляха, гэты шланг, я такі: «Гэта ўсё, it's for me». Я таксама, дарэчы, прыходзіў, тыпу, Такая, так та я же толстый, бляха, а можно это я не, это я не У тебя готов. было адчуванне, калі ты прачнуўся пасля каланаскапіі, нібыта у цябе ўсе унутры органы парухалі крышачку? Абсолютно. Не, а вось Абсолютно не. Нічога не балела Ну, пасля гэтага? Абсолютно нічога. Значыць, Я у такі цябе былі вельмі ласкавыя падняўся. дактары. Ну, напэўна, або у мяне ну ладно, не важно. Ну не, насамрэч я просто такі прачнуўся, выцер сраку і пайшоў, ну, типа, всё. Добра, ад распрацаванага анала можем перайсці да больш гэта зразумелай тэмы. Давай Steam машины. Valve прэзентавала тры вось, дарэчы, яшчэ чаму могуць анансаваць Half-Life 3: яны тры прылады прэзентавалі, яны умеюць лічыць да трох. Які раз яны ўжо так робяць, і кожны раз людзі на гэта Ну, вядуцца. честно кажучы, вось на маім, я памятаю, дзесьці вось перад тым, як прэзентавалі Half-Life Алекс, усе хайпавалі, потому что тады, Ну. здаецца, дзесьці у заходным кодзе движка знайшлі, рухавіка знайшлі узгадаванне Half-Life, і гэта былі Half-Life Алекс, і все такі тыпу: «Гэта кодавая назва Half-Life 3, блядь», і ўсё такое. Ну так. Ну не, не веру, не веру. Адзінае, ведаю, што яшчэ дае надзею, хаця я як бы, ну, не фанат, мне абсолютно плевать, выйдзе Half-Life або не. Ну, яны, колькі гадоў Гейбу? Ну, ён Ну, за 70, ён ужо на по-моему, пенсіі. так? Не так давно набыў Ну, сабе добра. яхту за 500 мільёнаў даляраў. Трохпалубную. Трохпалубную, Такога гэта дзе ёсць кампутарны клуб. Бля. Вось, ну, карацей, дядька ўжо сталы, вельмі сталы ва ўзросце. Адзінае, што можа даваць рэальную надзею, што калі ўсё ж такі яны збіраюцца рабіць трэці, гэта, бля, хацеў сказаць трэцяга Ведзьмара, трэцюю халву, то ёсць сэнс паспяшацца, бо, ну, Гейб не вечны. І я думаю, што Гейб сам бы хацеў, каб гэта яшчэ пры ім з'явілася. І здаецца, што калі з'явіцца Half-Life 3, гэта літаральна будзе. Апошняе, што зробіць з гулень, у чым будзе удзельнічаць Гейб Ньюэл. Ну вось я і кажу, калі і рабіць, то вось ужо трэба ўжо, бо дзядзька не малады, трэба на ўжо, жаль. здаецца, выпускаць то такімі тэмпамі. Ну вот што і я яе трэба так я ж про тое ж. падтрымаць, потым выпусціць другі эпізод, трэці эпізод. Вось, дарэчы, цікава, як яны выкруціцца. У іх выйшла два эпізода, няма трэцяга эпізода, і незразумела, чым до конца сканчаецца Half-Life 2. То бок там спачатку трэба будзе скончыць неяк Half-Life 2, а толькі потым. Ну, я не магу пракамеціць, я ні халера не памятаю. Мне трэба Таксама. ісці на YouTube і глядзець просто, ну, пра што гэтая гульня. Я ведаю, што Гордан Фрымен ні разу нічога не кажа. Кароч, што прэзентавалі? Першапачаткова прэзентавалі Steam контроллер, Steam Frame, гэта акуляры, і Steam Machine. Вось, першае, Steam контроллер — гэта перапрацоўка Steam контроллера, які існаваў да гэтага, але з тым, што яны напрацавалі на Steam Deck. У Steam Deck таксама ёсць две вось гэтых сэнсарных панелі, якія яны вось, мне здаецца, цалкам увесь вопыт карыстання кіраваннем у Steam Deck перанесуць у Steam контроллер, і нам вось яно даволі зручна зроблена. Не сказаць, што гэта вельмі зручна, што вось так заўжды я бы гуляў, але, ну, тыпу, у нейкіх юзкейсах яно сапраўды зручна. Вось, і па-другое, гэта Steam Frame, гэта на замену Valve Index, HTC Index, ці як оно называўся, я уже не памятаю. Была, атрымліваецца, іх VR прылада. Вось, 260 на 260 на одно вока, Snapdragon 8 Gen 3 і 16 гігоў аператыўкі. Гэта даволі такі, я бы сказаў, магутны шлем, і ён знаходзіцца вось дзесьці блізка да Quest Pro. Вось. Это нават Могу Quest сказаць, 3 што Pro. канкурэнцыя — гэта добра. Так, і вельмі выдатна, што яны робяць шлем, які не абмежаваны тым, што ён падлучаецца толькі да кампа, то бок на ім будуць выходзіць нейкія Гэта гульні. І паколькі ён будзе працаваць на SteamOS, гэта ўжо дакладна вядома, то там есть такая тэма, што і ў Steam машыне, і ў VR вставляецца флешка, вось звычайны microSD, і гульня, якая распрацавана, ну, тыпу, яе можна усталяваць на гэтую флешку, ставіць у гэты у Steam Frame і гуляць адразу ў яе ці, напрыклад, стрыміць гэта са Steam машыны. Вось што у нас плавна падводзіць да Steam машыны. Steam машына Огонь. гэта, ну вось, першапачаткова хочу сказаць вот сваё меркаванне пра дызайн. Дызайн охуительный. Вось, ён мне нагадвае, гэта працяг, мне здаецца, таго, што пачала Microsoft у сваіх апошніх Xboxах, то бок гэта рублены строгі дызайн, вось такі крышачку. Вось мне, я вельмі моцна кайфануў, у іх там ёсць LED лента такая, бачу, што іх знізу стужка. Сіненькая. Так, і на ёй можа паказвацца тыпу розная, ад таго, колькі засталося там пампаваць гульню ці наколькі яна запампавана. Вось, да нагрузкі на працэсар, колерам яна паказвае, наколькі яна гарячая, і гэтак далей, і гэтак далей. Короче, у Цікава. плане вось усяго гэтага зроблена неверагодна. А я вось у параўнанні з былымі Steam машынамі, якія там, Steam машыны ж увогуле былі прэзентаваны ў 2015 годзе, таму што Microsoft хацеў убудоўваць сваю вось гэтую геймерскую краму адразу ў Windows, і тады яны хацелі просто уйсці з экасістэмы Microsoft і далей, тыпу, пачацца укладацца ў Linux. І як прышпільна, што яны ўвесь гэты час у Linux укладаліся, тыпу, прайшло 10 год, і вось за 10 год яно дало першыя плады. Вось што унутры: шасціядзерны AMD Zen 4, відэакартка на архітэктуры RDNA 3, 16 ГБ аператыўнай памяці, як, дарэчы, па мне, даволі мала, але кажуць, што ці што яна можа пашырацца. Вось, і даступны две версіі: на 512 і на 2 тэрабайта. Вось, плюс microSD, плюс набор портоў HDMI, DisplayPort, USB-C і 4 USB-A. То бок гэта такі паўнавартасны полукансоль, полукомп. Гэта вось роўна тая ніша, якая была ў Steam Deck і ёсць у Steam Deck. Хачу крышачку пабугурсіць наконт Steam машын. Усё файна. Ці праўда, што туды можна будзе накаціць все, што заўгодна? Так. То бок хоць вінду паставіць? Сур'ёзна? Яны не, гэта не закрытая? Гэта не будзе закрыта. Ён будзе працаваць. SteamOS — гэта ў сутнасці сваёй Arch Linux, просто у які дадалі, ну, тыпу, выразалі ідэешку і дадалі змест яе сваю. Вось ці, тыпу, вось дэешка, якая працуе, яна просто працуе, гэта дэешка ад сцема, якая, здаецца, працуе на кедах апошніх. Ну, мне здаецца, што гэта плазма. Ну. Оно выглядае як плазма, таму магчыма. Блин, гучыць смачна. Гучыць смачна. Але я паглядзеў спекі. Кошты меня. Спекі нейкі. А ты ж ведаеш яшчэ Лепус, дарэчы, вітанкі, Лепус, ён кажа, што, бляха, усё капец як даражэе, у тым ліку асабліва сёння, по-моему, ён пісаў, аператыўка вельмі. Это я ў першым гікаўскім пісаў. А ці я, можа, Ён раней дзесьці. На 60% подскочыла гэта сёння, паднялі на 60% самсункі, калі і гэта за апошнія 2 тыдні. Вось і калі яно будзе так і далей ісці, то праз пару месяцаў аператыўка будзе каштаваць як і відэакарта. Вось і я пра тое ж, што яны просто могуць не ўкласціся ў бюджэт, і мы атрымаем вельмі сярэдняе жалезе па высокіх коштах. Я ведаю, дарэчы, хто на Ну, гэтым заробіць пиздос гаўно. колькі грошай. На гэтым заробіць пиздос колькі грошай Apple, таму што Apple вось у пачатку 2026 прэзентуе MacBook на апошнім чыпе з айфона, і ён будзе каштаваць 699 еўра. Таму Нормас. здаецца, вось. Я б взяў. Ну, я б взяў проху апошнюю, але вельмі шмат грошай. Не, ну гэта срак насамрэч. Ну, тыпу, колькі можна за ўсё плаціць? Дзе камунізм наш, а? Нават прафзвяз стварыць, прафзвяз нельга, рух Я стары. яшчэ, дарэчы, ведаеш, ад чаго кайфануў? Я кайфануў, у іх же пярэдняя панелька здымаецца. Вось і так, у іх здымаецца пярэдняя панель, яна трымаецца на магнітах, і туды можна просто паставіць любую панель сваю. І хутчэй за ўсё яны будуць вырабляць гэтыя панелі, плюс наверх яшчэ кітайцы з Аліэкспрэса нікуды не адвальваюцца, і па-трэцяе Дадатковы сродак манетызацыі. Так, і всё правильно. трэцяе, гэта можна будзе печатаць на 3D прынтары. І там вось быў прышпільны скриншот, не скриншот, а фотаздымак з офіса Valve там, калі яны нешта тэставалі на гэтай Steam машыне, у іх была вось гэтая налепка з чорна-белым экранам, і она показывала, тыпу, характарыстыкі машины. Таму магчыма. Кароч, я не веру ў тое, што Steam машин сапраўды адкусіць даволі буйны кавалак ад рынка. Я не веру, што гэта будзе вось такі аграменны гулец, але гэта вельмі такая моцная інвестыцыя ў будучыню і у тым, што каб вось у Валва была цалкам вось у свая экасістэма, дзе ёсць і железа, і софт разам. Ну, файна насамрэч. Мне 4К на халеру не Мне упалі таксама. насамрэч. Мне дастаткова 1080 на 60, як я думаю, і большасці. А далей разрознасць вось гэту могуць самі тэлевізары ну, ўжо адаптаваць, скажем так. Ну, карява, крыва бывае, На але ўсё адно, 55 тыпу, блядь, дюймах 4К. з цэлях з 3 метраў ніхуя не бачна, 4К ці 1080, як Ну, по мне. Тыпу, я ніякага ёсць такое, адрознення не бачу. Таму я ўсё ўспрымаю Steam машыну хутчэй у сваёй галаве як кансоль. То бок гэта Ну так. некая такая экасістэма. Кароч, я збольшага у іх веру, я паглядзеў, але самае галоўнае пытанне — гэта кошт. Это заўжды кошт, таму што Чакаем калі кошт. будзе 1300 еўра, яно нахуй не пайшло. Таму што вось я памятаю, была Steam машына ў 15 годзе, у іх была калабарацыя з Alienware, яна каштавала 1500 еўра. Куды, блядь, навошта? Як, дарэчы, і казаў Лепус, не такое моцнае железо стаіць у Steam Deck, каб яно прадавалася, ну, каб вымусіла мяне набыць за там умоўна 1000 еўра сабе Steam машыну. 599. З іншага боку, так, чакаем кошт, мне таксама цікава. А, з іншага боку, Была недавно прэзентацыя OnePlus. Это, калі хто не ведае, кітайскі бренд, ён як BBK аддзяліўся, падзяліўся, няважна. Карцей, кітайчына насамрэч, я считаю. Кошт ад 1000 еўра і вышэй за мабілу. Я не сказаў, што яны прэзентавалі, OnePlus 15, 15 мабіла. Гэта адбылося амаль адначасова з прэзентацыяй таксама новага флагмана. Ад каго? Ад Oppo. Oppo — гэта у нас попа, гэта у нас Xiaomi. Xiaomi, так, не про Xiaomi, про Oppo. Флагман ад Oppo X9 Pro каштуе яшчэ даражэй, то бок там 1000 плюс пайшло. Вось, то бок ён, по-моему, у Польшчы прадаецца за 5300 злотых, Oppo X9 Pro. Я такі просто такі: «Прабачце, а вы не хочаце нічога патлумачыць? Вы два кітайскія бренды». Ось я ведаю, як працуе OnePlus. OnePlus ні разу Хуёва. не, у меня просто быў OnePlus, там настолькі, магчыма, калі у цябе там кітайская эта самая версія, не глобалка, магчыма, у Кітаі ён працуе выдатны, кітайцам гэта нормально. Ну, камера, ну, далёка не. Ну, а за што? Ну, стаіць Snapdragon затое. 1000 плюс еўра у Европе. Я не ведаю, на Так што што яны на гэтых спадзяюцца. Ну, глядзі, ну вось я здымаю на Pixel 9a, вось, як бы на гэтым фоне, ведаеш, ўжо і 1000 за Steam машыну неяк нормально Ну, успрымаецца. Здаецца, мне вось цікава, а ці з гэтага пакалення не застанемся мы вельмі шмат сидзець на старым пакаленні? Таму что, ну, вось зараз кошты на гэта, яны настолькі моцна падляцелі, і зараз вось прышпільна тое, что вось Nintendo ж яна як заўжды я кажу про Nintendo, просто чувакі манетызуюцца праз гульні. Вось і я разумею гэты канцэпт, калі ты прадаеш прыладу танней і манетызуешся праз гульні, але Ну так з тым таксама ж так хочуць, Ну, як я разумею. І у іх не так, слухай, яны прадалі тыпу 3-4 мільёна Steam Deck. Ну вось прыблізна на што яны могуць размяркоўваць, калі будуць прадаваць Steam машыну. Steam Deck, мне здаецца, гэта вельмі нішавая прылада. Яна вялікая, яна цяжкая. Ну вось я чакаю нешта вось накшталт Яна як выпускалі Switch Lite, вось тое ж самае, тыпу там Steam Deck Lite, вось у бок якога-небудзь менш моцнага, але больш маленькага і больш мабільнага Steam Deck я бы, здаецца, паглядзеў. Ну, я не зразумеў канцэпцыю Steam Deck. Я трымаў у руках Steam Deck, вітанне, гомзік. У яго ўсё ёсць. Вось. Ну, тыпу, гэта такая бандура, якая цябе яшчэ цёплым паветрам абдувае. І ты такі, ну, яна жыве колькі? Ну, у найлепшым выпадку 1,5 гадзіны ты зможаш там штосьці парабіць. Не, ну слухай, я вось апошняе, што на Steam Deck гуляў, гэта я эмуляваў Зельду Wind Waker, і она трымала вось на эмулятары дзесьці амаль 3 гадзіны. То бок нормально. Ну, хоць ужо штосьці. Так. Але Добра. ну, тут трэба разумець, што з Ну Steam Deck'ом нормально не паездзіш, там, напрыклад, ты не сядзеш у аўтобус і не паедзеш Ну з Вільню ў Польшчу са Steam Deck'ом. Гэта, блядь, ну ты Я про тое, што мне так. Я про тое, што мне і канцэпцыя Steam Deck не дужа так зразумелая. Ён і не жывучы. Гэта не, для не людзей, жывучы, якія так, любяць не, пердолінг. не трывалы. Это людзі, якія любяць Ну, пердолінг. ну, Это можа. вось Ну, это так. людзі, якія сабе усталёўваюць самі сабе Arch Linux, здаецца. Вось это такое. Гэта людзі, якім пиздата папісаць канфігі. Вось аўтатэсты. І такіх на ўсю планету 3-4 мільёны, якія яны былі. Так. Ну, окей. Ну, хуй ведае. Ну, я про тое, што, на маю думку, Steam машын, ну, больш канцэпцыя, прынамсі, мне як прадукта зразумела. Ты можаш купіць чарговую прыстаўку, падключыць яе до 55 цалявага тэлевізара і гуляй. Ну так. Ну вось я не ведаю. Ну, калі яна будзе Не буду казаць, што я буду Ну. глядзець у бок Steam машыны, таму што я пра Steam Deck казаў, што мяне гэта не цікава. І хутчэй за ўсё, Steam машына мне таксама не цікава, таму што гэта таксама будзе гісторыя пра тое, што ты будзеш сядзець і порхацца з гэтым усім. Гэта не будзе гісторыя пра тое, што ты просто набыў гульню і запусціў яе як там на умоўнай плойкі. Побачым. Таму вось Побачым. Так что пераходзім да Apple. Apple у нас довольно гэта добра сябе у плане усяго паводзіў. Кароч, Apple заплаціць у Google каля мільярда даляраў у год за выкарыстанне кастомнай мадэлі Gemini. Гэта ўсё прыводзіць нас да таго, што яны не смаглі перапрацаваць Сіры. Усе іх Хто б сумняваўся. Усе іх напрацоўкі наконт штучнага інтэлекта. Гэта, дарэчы, даволі добра паказвае, як такія буйныя кампаніі, нават як Apple, для іх стварыць собственную вось нейкую асабістую гэтую штучнамоўную лінгвістычную мадэль вельмі, вельмі складана і вельмі шмат грошай. Вось паводле крыніц Bloomberg, Сіры хутка пачне працаваць на аснове Gemini на 1,2 трыльёна параметраў. Мадэль будзе адказваць за апрацоўку складанай інфармацыі і прыняццё рашэнняў. Вось цікава, што атрымліваецца, яна ж зусім не будзе працаваць лакальна, гэта заўжды будзе прывязка да інтэрнэту. Хутчэй за ўсё, не А нам абяцалі што? Ну, нам абяцалі, што мы набудзем новыя айфоны на новых працэсарах і там будзе Apple ШІ, але мы да сіх чакаем Apple ШІ, і я ўпэўнены, што там усё зайшло ў тупік, і хутчэй за ўсё яны пасябруюць з кім-небудзь, з Гуглом, з Perplexity, да, халера яго ведае, магчыма, нават і з гэтымі, з OpenAI. Я думаю, Apple могуць сабе дазволіць купіць, дамовіцца з кім заўгодна, абы толькі Ну, ці што Apple можа ім гэта дазволіць сабе выгадна было. купіць Perplexity просто нам умоўна, супакойна. Ну, насамрэч так. Мне вельмі падабаецца Perplexity. Я яго выкарыстоўваю для Я пошуку таксама. інфы. Я набыў сабе подпіску гадавую за 10 еўра. Я не набываў. Не, Я правязаў PayPal, і прывязаў. мне Ну, я далі да на год гэтага бясплатна. Я да гэтага прывязаў. Таму вось неяк так. Цікава, наколькі Apple гатовы пайсці зараз на некае супрацоўніцтва з Гуглом, таму што, калі вы памятаеце, раней гэта было две карпорацыі, якія вось амаль ненавідзелі адзін аднаго, яны судзіліся заўжды. Apple і Google і Apple і Samsung. Вось таму Samsung убудоўвае ў сабе Perplexity, Apple убудоўвае сабе Google. Бля, у якім мета сусвеце мы жывем зараз? Што адбываецца? Вось да, яшчэ Apple адрапартавала пра адзін з самых упэўненых кварталаў за ўсю гісторыю. Гэта яны зарабілі 102,47 мільярды. Вось прагноз аналітыкаў быў 102,24, то бок яны крышачку болей, ну, калі можна сказаць крышачку болей, пра 20 мільёнаў даляраў крышачку. Вось рост склаў каля 8%. Добра. Прыбытак вырас да 1,85 мільярда, гэта на 13% больш, чым годам на той год атрымліваецца. Вось і вось зараз прышпільна тое, што галоўнай слабой кропкай гэта былі продажы айфонаў, таму што яны выпусцілі iPhone Air, а iPhone Air, калі вы не ведаеце, ўжо не выпускаюць. То яны распрадаюць тыя рэшткі, якія засталіся, і ўсё, пра іх забываюць. Мне здаецца, што наступны тонкі iPhone ужо будзе iPhone Fold нейкі, які будзе выглядаць просто як два iPhone Air разам, і ўсё. Хутчэй за ўсё. А цяпер вось прыгадай, калі узгадай, калі я казаў пра кошты новых кітайскіх флагманаў і кошты iPhone, яны аднолькавыя. Так, а пры гэтым Apple дае табе вельмі моцную экасістэму. Вось асабліва калі у цябе iPhone плюс MacBook, вось усё, у цябе тыпу у цябе усе файлы сінхранізуюцца. Вось я не ведаю, як з гэтага слезці зараз. Я б слез на якой-небудзь Не ведаю, я Linux. туды не залазіў. Ну, я просто про тое, что, ну, калі ты жывеш у Еўропе, то табе ўжо, ты хочаш сабе нейкую сучасную мабілу, то ўжо лепей купіць iPhone. Ты яго прынамсі праз 2 гады амаль за тыя ж грошы зможаш прадаць. Ну, іх, ну, не амаль за тыя ж, але зможаш прадаць. Вось без усялякіх Ну, і там, ці без усялякага ці галаўнога што болю. ўсё яшчэ ў Еўропкі існуе трэйдын. Вось я не ведаю, як у Польшы гэта працуе, у нас гэта выдатнейша працуе, асабліва калі ты там, напрыклад, у аператара Тэлія ці Біта набыў iPhone, праз 2 гады выйшаў новы iPhone, ты можаш просто абмяняць стары iPhone на новы iPhone, і ты зробіш даплату, і гэту даплату табе разаб'юць на 12 месяцаў, калі Ну так, твой телефон. Ну так. Таму вось у гэтым плане я не ведаю, я карыстаюся iPhone 14, і ён у мяне дасіх вельмі выдатна працуе, не збіраюся мяняць, буду ім карыстацца до таго моманту, пакуль не памрэ. Мяне дагэтуль быў iPhone XR, і я ім таксама карыстаўся до таго моманту, калі ён не памёр. Ён згарэў у мяне літаральна Ну, ў руках. У мяне быў шосты піксель. Я таксама не збіраўся нічога мяняць, але ў мяне успухла, раздулася батарэя. Вось, і давялося купіць, дарэчы, спачатку ўзяў сабе просто 9 піксель. А гэта было ўжо на мяжы, ведаеш, калі 10 выйшаў, і я такі гляджу на кошты 10, я такі: «Вы, are you fucking crazy просто? Колькі Вы, каштуе? вы нармальныя пікселі пад...» А ён каштуе даражэй за 17 iPhone базавы. 128 гігоў у пікселя 10 каштуюць больш, чым 256 у 17 Ой, iPhone. бля, Просто жорстка. уяві сабе. Гэта пипец. Я такі: «Вы...» Ну, я ўзяў 9, пахадзіў пару тыдняў і вярнуў яго просто назад у краму, узяў 9а, бо 9а гэта атрымліваецца больш танны ці? Больш танная версія, але я не бачу абсалютна аніякай Гэта розніцы. вось тая ж самая гісторыя, як iPhone і iPhone Pro. Вось ёсць зараз 16 Pro і 16 просто, і я вось, ну, там розныя камеры, ўсё, але вось у звычайным Камеры розныя. У звычайным карыстанні, нават калі ты просто вось і ты звычайна, ты вось калі ты не фатограф, які вось прафесійна здымае на iPhone, а такія існуюць, то я не бачу ніякай розніцы. Тыпу, табе, таксама не каб разумею. рабіць фотаздымкі лічыльнікаў, любая камера падыдзе, а хутчэй за ўсё ты будзеш рабіць гэта і фоткі тваей серашчай сабакі. Вось. Таму Ну, таму так. вось неяк так. Сяручы случай. Ну, насамрэч так, ну, няма сэнсу, калі няма розніцы, навошта плаціць больш? І у мяне ёсць знаёмы, які таксама злез з пікселяў. Не гомзік? Не, гэта, я думаю, ніколі не злезе. Ён злез пікселяў, купіў сабе 16 Pro, такі: «Я ну, там праз кошты, просто праз кошт». Ну, ўсё ж таки бабкі, ну, яны вырашаюць. Хочацца сказаць, што 16 Pro таксама каштуе, як ебаное крыло ад самалёта. Ён казаў: «Я набываю сабе смартфон раз у 5 гадоў», і ён хоча браць сабе Вось ок у мяне тая дэвайс. ж самая логіка. І ён такі: «Я паглядзеў просто кошта на десяткі і такі: да нахер мне гэта трэба, я лепей возьму сабе iPhone, і там прынамсі, ведаеш, хоць адрамантаваць яго будзе прасцей». Ось. Чым з пікселя яшчэ паспрабую яго адрамантаваць, калі не, а то я паспрабаваў адрамантаваць свой шосты, ага. Вось что у нас там далей? Айфоны, мы про айфоны казалі. Так, ну вось, все, цены выраўняліся. Сярэдні бюджэт на мабілы 500 евро, ну, 500 долларов, в залежнасці, дзе ты знаходзішся. Сярэдні бюджэтны 300. Я некалькі дзён 300, блядь. Некалькі дзён таму быў у краме Сенука, і гэта тыпу накшталт нашай Омы у Літве, і там ёсць тыпу аддзел з тэхнікай. Я зайшоў, а там прадаваліся нейкія Сяомі па кошце тыпу 360 еўра ці нешта накшталт таго, і ён стаіць на стэндзе, я яго разблакую, а ў яго экран разблакуецца з лагамі, тыпу, ведаеш, там тыпу 15 фэпасаў. Я такі: «Заебись, я набываю новы телефон, каб ён адразу лагаў, атрымліваецца». А я памятаю, калі флагманы каштавалі пад 400 еўра, і людзі такія: «А як дорага!» Ну, самсунгаўскі, напрыклад. Стой, напэўна, не Samsung, Samsung напэўна, заўжды Xiaomi ўсё ж каштавалі такі. як Самсунгі больш каштавалі. Але так. тут Xiaomi якія-небудзь умоўна, да, флагманы, іх калісьці каштавалі по 400-500 еўра. Ну так, а цяпер, калі ты хочаш просто ўзяць мабілу, каб яна цябе не бясіла вось лагамі, як ты кажаш, ну, 500. Ну а калі ты знаходзішся ў нейкай экасістэме, тады нашмат болей. Да, дакладна. Apple, дарэчы, чакае ў наступны год павелічэнне прыбыткаў на 10-12 соткаў. Вось, і у тым ліку і у падпадзела з мабіламі. Таму што, нягледзячы на тое, што яны скасавалі вытворчасць iPhone Air, звычайна iPhone это прадаюцца нормально, прадаецца да сіх iPhone 15, прадаецца да сіх iPhone 16, у некаторых крамах можна знайсці нават iPhone 14 па не вельмі высокіх коштах. Я некалькі дзён таму, калі быў вось у гэтым сінукай, я заўважыў, что там прадаецца iPad 10.2 2019 года. Ведаеш, які кошт? 199 еўра, ён новы. Ось, але я не разумею, навошта прадаваць нават новы планшет, на які не выходзіць болей абнаўлення аперацыйнай сістэмы, таму што ўжо 6 год прыладзе. Але, ну, тыпу, да, больш-менш. Мне, дарэчы, вось у мяне Не iPad ведаю. 10.2 2019 года, яшчэ з кнопкай вось гэтай, і я ім да сіх максімальна задаволены, ён у мяне да сіх працуе, на ім чытаю коміксы. У мяне быў такі iPad, ну, я не памятаю, ці такі, але таксама з кнапулькай. Вось, і гэта найлепшы планшет, які я ўвогуле Это адзіны планшет, які я карыстаю. І у мяне быў дагэтуль планшет, адзін з першых планшетаў на андроідзе, Pocketbook U7 ён называўся. Вось, ён быў танны танны, ён, тыпу, там каля 200 даляраў каштаваў. Гэта была цацка, тыпу, просто пасядзець на кібеле, ведаеш, і пагуляцца во што-небудзь. Вось. Таму не, да сіх вось, ці што мой iPad адпрацаваў на 10 з 10. Вось я ведаю, які я iPad наступны буду браць для вось усяго гэтага туалетнага геймінгу і для таго, каб чытаць коміксы з кніжкамі. Я возьму сабе iPad mini. Ну, файная штука, так. Вось. Маленечкая такая. Што яшчэ? У каго яшчэ таксама ўсё добра? Добра ўсё у Nintendo Switch з іх Switch 2. Казалі, што гулень няма, ўсё такое. Вось, на дадзены момант з менш чым за паўгода разышлася кансоль болей чым на 10 мільёнаў прыладаў. Гэта ўжо ў два разы болей, чым у Steam Deck, ці што. Асабліва моцны попыт ён фіксуецца ў Амерыцы і ў Еўропы, таму што, ну, гэта, здаецца, два самых галоўных рынка. Калі мы заплюшчваем вочы на Японію, таму што Японія — гэта для Nintendo хатні рынок, ён заўжды у іх самы буйны, іх там нават самыя такія прылады, якія управаліваліся звычайна ў Nintendo, напрыклад, Wii U, так, ну, Wii U, Wii U правалілася, але на японскім рынку яна, напрыклад, прынесла грошы. Вось, да сіх заебенно прадаецца першы Switch, таму што ён да сіх на продажах, на яго распродажах ён выходзіць, на яго гульні, там таксама ўсё добра і аграменная юзер-база. Вось. Галоўны хіт на дадзены момант — гэта Mario Kart World, гэта таксама амаль 9,57 мільёна копій, гэта амаль десятка, як і распрададзена кансолей. Вось, і тыя людзі, якія гуляюць, у мяне знаёмыя кажуць, што ва ў гульні онлайн неверагодны. Вось, што шукаецца катка, тыпу, літаральна за 2,5 секунды ты націскваеш, і адразу цябе кідае у паці. Вось. Донкі Конг Бананза таксама разышлася вельмі добра, 3,5 мільёны. Вось, на дадзены момант, і усяго за першыя месяцы ўсяго яго жыцця было прададзена больш за 20 мільёнаў копій праграмнага забеспячэння, то бок усіх гульняў і ад першага свіча, і ад другога. Вельмі клёва, як яны пабудавалі стратэгію: яны, атрымліваецца, не замяшчаюць одну кансоль другой кансолью, яны просто выпускаюць новую кансоль, і яна вельмі, вельмі ціха прыходзіць на замену першай. У мяне першы свіч, у першы свіч да сіх гуляю, другі свіч буду браць толькі тады, калі памрэ першы. Лёша, патлумач мне, як нубу, у чым фішка другога Nintendo свіча? Гэта амаль той же свіч, просто амаль той же першы свіч з дапрацаванымі нейкімі штукамі. Тут важна разумець, што гэта дапрацаваны не свіч OLED, а першы свіч вось звычайны з LCD экраном. Вось гэта такая ультыматыўная прылада. Вось гэта літаральна. Адзіная на дадзены момант карманная кансоль, якую ты набыў на яе гульню і без усялякага гемароя у яе гуляешся. Ну вось, блин, калі б з тым, ну, просто бы сабе уяві, калі б Steam Deck змог, ты просто достаешь з кішэні не, маленькую такую пиздюлинку и запускаешь новый Киберпанк. Switch Lite. Я такі. Ну, Switch Lite няма кіберпанку, але, ну вось, тыпу, Switch Lite — гэта вельмі маленькая кансоль, якая памяшчаецца ў кішэню, просто ў звычайную кішэню джинсаў. Вось, і гэта вельмі зручна, таму что ты можаш, гэта вельмі забытае вось пачуццё таго, что ты можаш узяць кансоль, пакласці яе ў кішэню, сесці, напрыклад, у таксоўку ці ў аўтобус, дастаць яе і 20-30 хвілін пагуляцца ў яе ці дастаць яе і пагуляцца ў чарзе, пакуль ты там чакаеш калонаскапію. Вось, тыпу, розныя юзкейсы бываюць у гэтым плане. Не отпускае тебя гэта І тэма. ультыматыўнасць Switch 2 якраз таки ў тым, што яна не Steam Deck, яна не вось гэтага памера, яна тонкая, у яе ці што можна адсцягнуць джойконы, пагуляцца. Ну, гэта не вельмі вялікі юзкейс. Я, здаецца, за ўвесь час разы два гуляўся з іншым чалавекам вось на гэтых маленькіх джойконах. Я 90% часу гуляў у партатыве, і зараз, хутчэй за ўсё, калі памрэ моя кансоль, я буду чакаць, калі выйдзе Switch 2 Lite. Таму что мне не трэба, ну, тыпу, я не карыстаюся тым, што я яе падлучаю да тэлека. Ясно, зразумеў. Ты аж яйцы толькі ў профіль. Так. Файна, файна, файна. Я спрабаваў граць у Зельду. Ну, нешта мяне просто А ў якую? Надоўга не хапіла. Я не памятаю, Гомзік, прывет. А на якім Даваў А, мне, ну, ну, там две выходзяць. Першы, у яго быў першы тады Switch. Ну, Вось, там просто граў. выходзіла Breath of the Wild, якая просто, як па мне, фантастычная, асабліва калі табе падабаецца Магчыма. Red Dead Redemption, то вось Breath of the Wild, з яго можна абканчацца. А Tears of the Kingdom, пры тым, што я ў яе нагуляў 160 гадзін, вось, яна ўсё ж таки, мне здаецца, крыху слабее, таму што яна больш пра тое, што вось гэта вось літаральна песочніца, там, тыпу, не такі жывы. Хаця мир таксама жывы. Ну, я не ведаю, тыпу, я не ведаю, чым яна мне дакладна настолькі моцна не настолькі моцна спадабалася, як Breath of the Wild, але струк ведае. Ну, тыпу, Ну, вось ясна. у маім жыцці тады ёсць два чалавека, якім не спадабалася Зельда, гэта ты і Вадзім. Таму што нават я памятаю, айці барада прыходзіў у першы гікаўскі і казаў: «Божухна, навошта мне гэтая ваша Зельда і ваш Switch, калі ў мяне ёсць на тэлефоне Genshin Impact?» Пасля гэтага ён набыў сабе Switch OLED, і вось я могу зараз дастаць Switch, паглядзець, колькі гадзін у яго нагулена. Таксама, тыпу, 100 плюс у яго і ў першую, другую частку нагулена. Таму ўсё ж таки гэта да. Ну, я, напэўна, все ж таки больш ну, за кампом люблю. Не знаю. Можа, сама канцэпцыя, ведаеш. Не знаю. Я люблю Не будзем пра мяне. Я люблю гуляць Не лёжа. трэ. Таму вось за кампом. Ой, не, мне цяжка. Ну, хер яго ведае. Мне руки зацякаюць. Гэта ты стары, просто стары хер. Ну, і праўда. Microsoft Ёсць, то таксама гэта ўсё падтрымлівае, тры навіны пра справаздачы, але ў іх не ўсё так відавочна, як у Apple, і не так відавочна, як у Nintendo, таму что агулам Microsoft рапартуе пра добрыя вынікі першага квартала 26 -го года. Вось, агульная выручка 77,7 мільярдаў даляраў, гэта на 18% больш, чым год таму. Чыстых прыбытак вырас да 27,7 мільярдаў. Вось, рост ідзе за конт сегменту Intelligent Cloud, Azure, і вось усё гэта, яно ўвогуле паднялася на 40%. Гэта робіць вось на дадзены момант гэта драйвер росту болей, чым Windows, то бок упершыню ў жыцці Microsoft нешта прыносіць болей, чым Windows, Microsoft 365 і гэтак далей. То бок вось усе гэтыя воблачныя тэхналогіі — гэта топ-1 на дадзены момант, але Я абсолютно згодна. трэба сказаць, что на гэтым фоне все, что сувязана з геймінгам у Microsoft, выглядае, ну, Короче, не вельмі добра, я б нават сказаў, кепска. Вось, таму что Microsoft Gaming разам з Activision, якое яны набылі, ён упаў на 2%. Я хочу нагадаць, что туды ўваходзіць King, туды ўваходзіць Call of Duty, туды ўваходзіць World of Warcraft, то бок там даволі буйныя такія штукі, якія прыносяць усяго у плане грошай. Продаж кансоляў Xbox абваліўся на 29%, гэта таксама epic fail, і мне здаецца, что болей выстраліць у ногу, чым падняць кошты на кансоляў да тых коштаў, якія яны зараз паднялі, што Xbox Series S каштуе як PS5, пры тым што ён у два разы слабейшае за яе. Вось. Нязначны рост кантэнту і сервісаў, плюс 1%, і гэта з тым, што яны паднялі на 50% Game Pass. Гэта таксама выглядае вельмі драматычна, таму што ад Microsoft ну, Microsoft ад гульнявого падпадзела патрабаваў да 30% прыбытковасці за гэты год. Ну, гэта трэш, таму што ну блин, я карыстаўся геймпасам, я ім больш не буду карыстацца, бо няма сэнсу. Ну, я вось апошні месяц ім карыстаюся. Ну, няма сэнсу, за такія грошы я лепей набуду сабе гульню. Так, таму што ў сярэднім Ну, у сярэднім на геймпасе, калі яго набываю спецыйна, каб прайсці одну гульню, он зараз каштуе 20 еўра, я праходжу одну гульню за месяц і пасля гэтага скасоўваю подпіску і забываю пра яе на 6 месяцаў, короче. Ну, вось. А маглі б пакінуць бы. Не атрымалася Як сервіс. агулам у Філа Спенсера перагарнуць вось дагары нагамі ўсю індустрыю з геймпасам, таму што яны такія тыпу: «Вах, гэта ўсё, гэта вось просто рэвалюцыя», як яны казалі. Ну, у выніку што мы пабачылі? Што як то на словах ты леў таўсты, а на справе хуй таўсты. А цяпер у выніку глядзі, каб мне працягнуць граць у Сталкер 2, які я граў на геймпасе, калі ён яшчэ не каштаваў, ну, каштаваў у два разы меней, мне трэба заплаціць не нашмат меней, чым бы я яго набыў бы ў стыме. Ну, 50 даляраў, мне здаецца, каштуе там. Ну так, а подписка Ну, колькі? 20. Подписка таксама дарагая. 25, 25 Ultimate каштуе зараз. Ну дык ну, разумееш, пра што я? З тым бесплатно запускаю і могу там у любы момант пагуляць, а тут плаці. Я такі: «Ну блин, тут ужо я бы падумаў бы». Ну, будучыня Ну, Microsoft ляжыць у хмарных тэхналогіях, у агентных аперацыйных сістэмах і ва ўсім гэтым. Я не ведаю, што яны будуць рабіць з напрамкам Xbox, наўрад ці яны яго зачыняць вот цалкам і ўсё, і пахаваюць яго, і там хутчэй за ўсё яны пахаваюць Xbox як железяку. Xbox гэта будзе сервіс, які ты набываеш подпіску, і ён прыносіць там 1-2% у год, і нормально. Тыпу, яны гэта трымаюць болей як такую на вокладцы просто, тыпу: «Глядзіце, у нас яшчэ ёсць і геймінг». Вось я неяк так гэта бачу. Для портфоліо. Так, вось літаральна толькі для гэтага. Мне, дарэчы, гэта хацеў табе распавесці на частцы для патрыёна, але забыў, зараз распавяду. У мяне з'явілася, гэта нармальна, што мяне з'яўляецца латэнтнае жаданне што-небудзь агучыць? Нацыю, гэта значыць, што ты латэнтны агучкер. Ну, вось нешта накшталт такога. Я гляджу, гэта гомзік падбівае, таму што ён, мне здаецца, у апошнія 2 тыдні неяк звар'яцел, у яго амаль кожны дзень ён посціць, тыпу: «Я гэта агучыў, я гэта агучыў, я гэта агучыў». Ён яшчэ агучыць одну стужку, я яго ўзяў. Цікавенька. Наконт, ну, нормально, чаму? Ну, а што ў гэтым дрэннага? Ты ж давно ўжо Я хацеў. Учора глядзеў «Голы пісталет», дарэчы. Ну, ваше ўражанне? Кайфовы. Ну, я, па-першае, яго глядзеў у кіно. Вось я пра гэта тут дарэчы, распавядаў. І я яго глядзеў другі раз, я яго глядзеў на ангельскай мове з літоўскімі субтітрамі ў першы раз. А у другі раз я яго спецыйна глядзеў на беларускай, каб зразумець, ці ўсё правільна я зразумеў у першы раз. Таму што я памятаю, што мяне быў незразумелы жарт з стулам, калі яна сыходзіла са стулам. Вось. Ну, гульня Ну, слоў. вось. Мы згубілі падчас перакладу некалькі Ну, я не жарцікаў. магу сказаць, што яно там нешта крытычна гэта выглядае. Яно не што там крытычна, нешта але. Ёсць адзін жарт, а я таксама думаў, і што рабіць там, дзе sparkling water, і яму падаюць ой, яму даюць ваду з бенгальскім аганьком. Огнём, да. Ну, гульня слоў, sparkle, ведаеш, вось. І я такі: «Ну а як зрабіць так, каб не было дысанансу паміж тым, што ты чуеш, і паміж тым, што адбываецца на экране? Вось як гэта зрабіць?» І мы сядзелі таксама, мы рабілі сумесны прагляд яшчэ першага варыянту, то бок то, што зараз у вольным доступе, гэта ўжо падпраўлены варыянт. Вось. Ну, мне здаецца, так заўжды. Ну, зачастую уже Вендета таксама правіцца, Вендета заліты. Дарэчы, Вендету таксама паглядзеў, но ноччу лежачы вось так вот на тэлефоне. Нормас, люблю такое. Вось, ну вось, ну ёсць такія вось моманты. Як зрабіць, я не ведаю. Вось гульня слоў — полное дзярмо, ненавіджу. Ну, там это як, дарэчы, глядзець «Як я сустрэў вашу маму» у агучцы і у гэтым, у арыгінале. Таму што гэта просто два розных серыяла максімальна. Ну, кажуць, што вельмі добрая украінская адаптацыя на украінскай мове. Ніколі па-украінскі не глядзеў, таму самае найлепшае — гэта глядзець яго ў арыгінале і просто врубіць снізу субтытры на той мове, якую ты разумееш добра. Усё. Мне здаецца, ніхто не агучваў і не рабіў субтытры «Як я сустрэў вашу маму» на беларускую. Таму что там просто працы пиздос сколько. Я не ведаю, як гэта ўсё перакласці. Там 9 сезонаў. Я не ведаю таксама. Ну, за грошы, ну, сэнсе, збіраеш грошы і даеш, тады яно ўжо 100% будзе перакладзена. Бо калі рабіць гэта ў адзін лычы вольны час, у тебе гэта, мне здаецца, Усё жыццё зойме. Ну, ты перагарыш просто хутчэй, чым гэта зробіцца. Ну, я ведаю. А вось, прасцей просто на аутсорс ужо аддаць такія рэчы, каб ужо Не, ну слухай, ну гарантавана ты, было. ты вось сам, я памятаю, ты агучваў Afterlife. Вось, я дзякуючы цябе Я не пазнаёміўся з перакладаў. Afterlife. Я не перакладаў. А ты не Я толькі перакладаў яго? Гэта не мой пераклад. А. Я не, я заказваў, я ж я казаў, я даваў нам на усялякія трэшовыя камедыі, там мой пераклад. «Дыктатар» — мой пераклад з апошніх. Ну, всякое такое, ведаеш, то, што мне по фану рабіць. То, што, як табе сказаць... Карацей, там, дзе можна аддаць, там, дзе я не тое, каб давай так, у мяне так. Тыя рэчы, якія бы мне хацелася б агучыць, я стараюся аддаваць, ну, плаціць грошы людзям, якія прафесійна займаюцца перакладамі і, ну, ладно, вось. А ёсць рэчы, якія я яшчэ хачу і перакласці сам. Вось, ну, то бок такая вось штука. Да і я не той, каб добры перакладчык, насамрэч. Таму тут Ну. лепей ўжо звяртацца ну, па дапамогу да іншых. Не, у вас там свой метасусвет. Я просто ў тваёй суполцы состаю час ад часу. Я гляджу, што ты перакладаеш, што ты выкладаеш. Мне здаецца, я наверх усе яшчэ і твае ролики гляджу, якія ты выкладаеш у Інстаграм, у Дзякуй. TikTok. Вось, я гэта актыўны спажывец, я бы сказаў. Ну, дзякуй, мне прыемна. У меня ёсць яшчэ два ролики, якія трэба. Мне нядаўна піша Артём такі: «А ты агучку будешь дасылаць?» Я такой: «Якую агучку?» Ён такі: «Ну вось», і паказвае мне то, что, ну, фільм, на які я падпісаўся разам з ім агучыць, і я абсалютна забыўся, і такі: «Хамуха, прабачце». А я абсалютна не ведаў. Ну, забыўся, і всё. Дед, а то, что хочаш агучыць, да, не знаю, нормально. Калі-небудзь дайду до гэтага. Калі-небудзь Слухай, прыйду. я табе пісаў і дасылаў табе, але ты быў. Я ссу, разумееш, вось неяк нешта я не разумею, як сабе не хочацца, але мне настолькі боязна сабе пераламаць у гэты Так, у момант. сэнсе Нейкі боязна, а што ты, пачакай, я магу зразумець, калі б мне гэта казаў чалавек, які ні разу не працаваў з гукам. А ты ж з гукам працуеш, ты падкасты записываешь, мікрафон у цябе ёсць, голас у цябе ёсць і досвед у цябе ёсць праца з гукам. Што табе можа быць тут страшнага? Ты у гэтым дольш за мяне. Не, здаецца, не. Ну, Ну, тыпу, не важно, ну не ладно. першы дзень, ну окей, Ну хай так, так будзе. ладно. Ну. Ну, магчыма, хуй ведае. Ай, ну не, ты просто саромішся. Ну, можем. Ладно, давай гэта хутка выходзіць, праз 10 дзён выходзіць першыя тры серыі Stranger Things. Па-першае, ці чакаеш, ці будзеш глядзець? Так. Ці будзеш набываць подпіску на Netflix? Не. Торренты, я зразумеў. Дзеля гэтага не, бо ну не хачу я стаміўся Слухай, ад подпісак. Увесь год плаціў за Netflix, недавно вырубіў, вось, і не пакутую ніводнай. Я таксама, у меня даволі доўгі час была подписка на Netflix, у меня была, ведаеш, ну, я насамрэч як бы ты тыпу супраць піратства, я спрабаваў такім чынам, ну, таму што мои нетфліксаўскія стужкі таксама агучвалі, вось, ну, нейкім чынам, ведаеш, такое сумленне сваё загладзіць, тыпу, ну, я у вас штосьці ўзяў, але, ну, мае 10 еўра, вось, у месяц, тыпу, ведаеш, мен на мен, а потым, ну, няма чаго глядзець абсалютна для мяне, падкрэслю, на Netflix не было нічога. Я такі: «Блин, я лепей HD-рэсца заплачу грошы, але у меня там будзе каталог і выбор усяго таго, что, ну, я змагу выбраць», разумееш? Вось так, вось я за такое піратства. Таму что один серыял на Дысні, другі серыял на HBO, трэці серыял на Амазоне. Прабачце, мне 30 еўра ў месяц трэба плаціць, просто каб паглядзець тры серыялы? Вы ашалелі? Я маю вольны доступ да файнага пірацкага каталогу контента. Ну, навошта? Я Ну, з торрентаў пампую, мне ну, тым больш. Ну, мне вось. Я вось неяк, ну, вось я хочу зараз пераглядзець, вось хутка выйдзе девятый сезон «Клінікі». Ой, я Дзе мне боюся. яго паглядзець, дзе? Ну, тыпу, мне шукаць зараз сервіс, ну, яго няма на Netflix, яго няма на HBO, там, здаецца, Ну, гэта а ёсць нейкая а ёсць шняга ад Парамаунта будзе. Дык, Лёша, ёсць яшчэ штукі, якія выключна ў ЗША ці Канадзе працуюць. Як Peacock, напрыклад. Вось, я агучваў і перакладаў, дарэчы, «Крыса». Усе дагэтуль ненавідзяць «Крыса» мульцік. Ён жа выхадзіў на нейкім там амерыканскім сервісе Comedy Hulu. Central, на які нават А, подпіску я не Comedy магу Central. набыць. Ну, тыпу, так, окей, вось вам піратства. Дарэчы, файны пераклад і агучка, глядзіце па-беларуску. Гэта адна з працы, якімі я ганаруся. Там насамрэч круто выйшла. Пра што гэта я? Актрыса Мілі Бобі Браун, гэта якая грала Eleven у Stranger Things, яна абвінаваціла Дэвіда Харбара, гэта мужик, які граў яенага бацьку, ну, Так, я Магчыма. памятаю, я. Вось, у тым, што ён яе пераследуе, і у тым, што ён яе травіць, цкуець, і у тым, што ён сябе непрыстойна паводзіць. Усе сродкі масавай інфармацыі пішуць пра тое, што гаворка не ідзе пра нейкія сексуальныя штукі, то бок гэта не непрыстойная паводзіна ў плане ён дастаў струк і пачаў яго мастурбаваць побач з Мілі Бобі Браун, але нешта вось такое паміж імі адбываецца настолькі, што нават на здымачнай пляцоўцы побач з Мілі Бобі Браун заўжды знаходзілася дзяўчына, якая прадстаўляла яе інтарэсы і якая заўжды там знаходзілася, каб ён да яе не прыставаў. Вось. Гэта нейкія, я не разумею слова «прыставаць» у гэтым сэнсе, калі гэта не сексуалізаваны гвалт у сэнсе прыставаць. Ну, у іх яны акторы, яны прафесіяналы, у іх ёсць нейкі свой там прафесійныя адносіны. Ну, можа быць, ён паводзіцца як мудак. Ну так, ну окей, тады зразумела. Калі я шукаў інфармацыю па гэтай навіне, Нью-Йорк Таймс пісала пра тое, што гэта вось дакладна слова «булінг» было, што ён яе буліў. Ну, давай так, ён 50-гадовы белы мужик, цалкам зразумела, што ён можа сябе так паводзіць. Не ведаю. Ну, мы ж не Ой. ведаем. Усё і праўда мы не ведаем, мы людзі маленькія, разумееш? Так. Ну, хочацца на гэты конт сказаць адно: як добра, што ўжо 31 снежня Stranger Things час цалкам скончыцца, вось, і Мілі Бобі Браун ужо болей ніколі не будзе здымацца з Дэвідам Харбаром. Я Я памятаю, нават засмуціўся, што гэта сама выходзіць пяты сезон, што гэта вся каніцель не скончылася на чацвёртым сезоне. Я такі: «Блин». А потым, Слухай, калі пабачыў хранаметраж, ты бачыў Ну, так. хранаметраж? Так. Блин! Апошняя серыя будзе ісці 3,5 гадзіны. Я ненавіджу сённяшнюю кінаіндустрыю за тое, што тое, што раней можна было укласці ў 1,5 гадзіны, расцягваюць на тры. Ну блин. Ну, таму што гэта ж канкураванне за тваю увагу, гэта магчымасць прадаць рэкламу, гэта адбіць падпіску і гэтак далей, і гэтак далей. Таму яны ж нават здымаюць гэтыя серыялы зараз. Вось, напрыклад, калі ты паглядзіш вось на прыкладзе кіно, вы агучвалі гэты «Голы пісталет», ты заўважыў, што ён знят як тыктокі? Там сцэны літаральна ідуць по адной хвіліне, яны змяняюцца кожную хвіліну, у кожнай сцэне есть хук, у кожнай сцэне ёсць панчлайн і гэтак далее, і гэтак далее, і толькі вот праз іх ідзе агульная думка нейкая. Ну, То бок яно ўжо меней знята як кіно. Мне здаецца, што калі вось зараз пачаць рэзаць «Голы пісталет» на кавалкі, выкладаць у тыкток, гэты відосы Так, неблага будуць можна. заходзіць. Можна, я тры штукі нарэзаў. Дзеля справядлівасці, першыя тры «Голых пісталеты» прыблізна тое самае сябе прадстаўляюць. Ну так. А Там «Голых таксама- пісталетаў» тры? Так. Я думаў, адзін. Мне здаецца, я яшчэ два не Тры. глядзеў. З Леслі Нільсонам, по-моему, тры. Блин, Тры, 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 тры. Я ў дзяцінстве просто абажаў у фільме з Леслі Нільсонам, але можа, Ну, я так. ўсе тры і глядзеў, можа, трэба просто гэта Яны пераглядзець. просто, слухай, яны падобныя, і там ты можаш і не зразумець, што ты глядзіш. Ну, ты яшчэ яго глядзіш, ведаеш, у паўвока заўжды. Ты ж яго врубаеш і нешта сваё робіш. Слухай, я хочу Ну. расказаць про Naked Gun, гэта можа таксама пайсці на Patreon. Не, ўжо не пойдзе. Я не буду порхацца з тым, каб гэта монтировать. Ну і добра. З Naked Gun вельмі цікавая гісторыя. Моя уласная, асабіста адбылася. Я калі даведаўся, што выходзіць новы Naked Gun 25 годзе, я такі: «Гэта будзе агучана па-беларуску па любасу. Або я, або з кімсьці разам, але гэта мусіць быць». І я, як толькі з'явіліся субцітры, я напісаў перакладчыцы, кажу: «Рабі, вось табе, ну, мае грошы, дай субцітры». Я гэта ёй напісаў, яшчэ не паглядзеўшы, не было лічбавай копіі. Вось. З цягам часу яна з'явілася ў інтэрнэце. І я паглядзеў. Вось. Я паглядзеў, і я вельмі расчараваўся. Расчараваўся, а мне так спадабалася яна. Я такі, мяне не чапанула максімальна на той момант, калі я глядзеў. Я такі: «Ну, фуфло, не тое». Потым, калі даслалі субцітры, мы пачалі працаваць над фільмам, я пачаў нармальна, уважліва, без мабілы ў руках глядзець гэты фільм, і я такі: «Так гэта тое ж самае!» Літаральна Гэта тое ж самае. Той стары «Голы пісталет», па якім вось я сумаваў, які вот такі вось абсурдныя пародыі ну, на ўсе гэтыя дэтэктывы і баевікі, якіх вось нам бракуе. Я такі: «Божа, гэта геніяльны фільм, я хачу яшчэ». Блин, і я такі: «Круто», Мне што цікава, ўсё ж як такі яны зрабілі. Увогуле Ліама Нісона просто зацягнулі туды здымацца. У меня есть тэорыя выключна пра Ці што Ліам Нісон — гэта чувак, які здымаўся ў ролі Квайгона у «Зорных войнах». Ён так ён усё жыццё граў сур'ёзных сур'ёзныя ролі. Сур'ёзныя драматычныя ролі. Ён знакаміты вось гэта: «Я не ведаю, хто ты, але я знайду і заб'ю цябе». Так, гэта ж так Гэта ён. дакладна ён. Гэта ён, это дзяўчына з татуро не, я блытаю, я Не-не-не, блытаю, гэта іншы фільм. Ну, карацей, сур'ёзны фільм, не Так, хахашечка. Вось I will find you and I will kill you", і яго там голас такі просто максімальна. Вось. Блин, а што гэта за кіно было? Я дакладна памятаю. Ну, я яго таксама глядзеў, там яго дачку ці каго там шукаў ён чалавека, карацей. Вось, і Дзяўчыну ён шукаў. У мяне что? Дзяўчыну ён шукаў. Вось, і у мяне гісторыя, чаму узялі яго на гэтую ролю, бо падобныя імёны: Ліам Нільсен. Ой, Леслі Нільсон і Ліам Нісон. У іх і так супала, што у яго зараз узрост прыблізна такой же, як быў у арыгінальных «Голых пісталетах» у Леслі Нільсона. Ну, гэта моя задумка, і я чуў таксама думку, што, дарэчы, у МРГ абмяркоўвалі таксама «Голы пісталет», там Валь сказаў, што ну, ёсць пэўны дысананс, што ты бачыш гэтага Ліма Нільсона, які у баевіках здымаўся, у дэтэктывах, ну, такіх сур'ёзных, і ён вымушаны такога, ну, грубо кажучы, дурачка, прыдуркаватага такого прастачка граць, і ты такі: «Я не звыкся», дысананс есть. Але не, мне здаецца, што агулам у яго ўсё натуральна атрымліваецца вельмі. У мяне ў галаве гэты дысананс ёсць, разумееш? А сыграў ён файна, боже мой. Ну, я не ведаю, мне вельмі спадабалася, таму што я глядзеў у кіно, глядзеў адразу без телефона, і вось гэта я прям з попкорнам быў, вось усё гэта. Мне спадабалася. Шикарно. Что у нас с тобой застаецца апошняя тэма? Якая? Яна пра тое, што вось не атрымалася так, што можна зволіць усіх людзей і замяніць іх ШІ. Короче, ёсць кампанія Вайсер, якая зрабіла аналітыку наконт 2,4 мільёнаў працоўнікаў, і выявілі даволі парадаксальную тэндэнцыю: частка працоўнікаў, якія кампаніі звольнілі, яны павяртаюцца на свае месцы, таму што вельмі простая прычына: нельга звольніць, напрыклад, 4 чалавека, пасадзіць аднаго чалавека са штучным інтэлектам, каб ён іх замяніў. Вось гэта самае простое з таго, што мы робім якую выснову. Прычына вельмі простая, таму што штучны інтэлект, ён толькі на прэзентацыях выглядае і працуе вось так, як яго сабе ўяўляюць. На дадзены момант каля 95% кампаній, якія моцна пачалі ўводзіць штучны інтэлект у бізнес, гэта важна, на замену супрацоўнікаў, а не просто ўводзіць яго ў бізнес, яны даведаліся аб тым, што гэта ніяк не ўплывае на фінансавыя справаздачы, яны не зарабляюць банальна болей грошай. Хто б мог подумать, что сырая новая технология, не обкатанная, не адпрацаваная. Ну, як працуе праз інструмент сраку. для працы ШІ гэта клёва. Я на працы карыстаюся шмат рознымі штучнымі інтэлектамі, у мяне даволі шмат розных падпісак на гэта ўсё, плюс у мяне падпіскі ад працы ёсць на гэта ўсё. Я там, напрыклад, на працу у мяне ёсць падпіска на Eleven Labs і іх там апошняя мадэлька, дарэчы, у падкасці «Мой родны гук» яны дзякуючы гэтай мадэлі рабілі агучку, Агучку. часткова нейрасецевой голас дзяўчыны, якая там распавядала Дарэчы, гэта няблага ўсё. выйшла, я б сказаў. Вельмі няблага выйшла, вось крыху ён з націскамі, пакуль у яго не так, але агулам усё. Але, Лёша, Дарэчы, слухайце падкаст «Мой родны гук». Так. «Мой родны падкаст». Мой родны падкаст, так. Так. Я не ведаю, як ты, я на слых адрозніваю, калі сінтэзаваны Так голас, сама. калі не сінтэзаваны. Ён чуецца, асабліва вось, можа, Eleven Labs, яны там, ну, я думаю, змогуць гэта неяк пераадолець, але вось які-небудзь убудаваны ў капкаце, ведаеш, ёсць нейрасеткі. І там настолькі вось сінтэзавана ўсё. Паслухай Фальшыва. агучку Eleven Labs на ангельскай мове. Вось там ты можаш пахуець на ну, апошняй можа мадэлі. быць. Вось тое, што Добра. ў іх адбываецца з ангельскамоўнай мадэллю, яна, ну, максімальна вельмі, ну, вось прям тыпу ух, якая клёвая. Я вось на слых ужо не магу адрозніць ангельскую мову ад гэтага. Магчыма, калі яна будзе занадта ідэальная, тады, ведаеш, У Apple Books Возможно. зараз бум таго, што там з'яўляюцца там тыпу ангельскамоўныя выдаўцы, якія валодаюць правамі на тыя ці іншыя кнігі, на выдаванне аўдыоверсій, яны робяць вельмі хутка зараз аўдыоверсію кнігі, таму што не трэба нічога агучваць, не трэба нічога мантыраваць, ты вось так вот закидываешь і сцягваеш сабе просто назад файлы, якія просто нам гэты на монтажнай стужцы просто раскладваеш, подкладываешь туды музыку, у цябе гатовая аўдыокніга. Прадакшн аўдыокніг скараціўся тыпу у 10 разоў. Вось. Ну, Адзінае, дзе маглі нехта пацярпець, але я ўсё яшчэ ўпэўнены, што гэта ніяк не заменіць людскую агучку. Калі яны будуць укладаць у гэта грошы далей, то магчыма. Не, насамрэч магчыма. Яно часткова можа і заменіць, але часткова, тыпу, не тое, каб не будуць зараз з'яўляцца далей нейкія моцныя агучкеры і не будуць станавіцца інфлюенсерамі праз гэта. Давай так, я упэўнены, што хуткім часам яны беларускамоўную агучку не заменяць, бо гэта яны не укладваюць свае рэсурсы. Але ну так, мне больш падабаецца, вядома, просто само адчуванне, што чалавек пастараўся і агучыў, уклаў свой час і свае скілы, а не просто напісаў тэкст і сінтэзаваны голас наклаў. Ну, Ну, слухай, мне гэта больш падабаецца. Вось таму не ведаю, пакуль мы сейф. Адзінае, што зразумела, усіх звольніць і замяніць на чат GPT ўсё яшчэ не атрымаецца. Таму гэта не Всё яшчэ ссыце, всё нормально. Як бы камусьці гэта не хацелася, ну, джунам ужо складана знайсці працу, трэба ўжо быць не самому як мідл, як мінімум, каб на цябе пачалі звяртаць увагу. Это ж то, што праграмаванне Так, это тычыцца. факт, гэта факт. Вось. Не толькі праграмаванне, у дызайне, напрыклад, тое ж самае. Джуніор дызайнер бо больш не існуе як клас. І ўвогуле, паколькі дызайнеры, яны больш завязаны раней былі на хардскілы, то бок у дызайнераў раней было вельмі важна тым, што ты умеў карыстацца тымі ці іншымі аплікацыямі для стварэння дызайну, то бок там, напрыклад, After Effects, напрыклад, Figma, напрыклад, Photoshop і гэтак далее, і гэтак далее. Зараз гэта размываецца, зараз ужо ніхто не патрабуе ад цябе таго, каб ты, напрыклад, калі ты ўжо там 5 год адпрацаваў у фотошопе, ніхто не будзе глядзець увогуле, як ты працуеш у фігме, нават ніхто не будзе правяраць, ці умееш ты ў ёй працаваць. Вось. Але пры гэтым ты ўжо павінен ведаць, тыпу, пласт таго, што ведае такі даволі крэпкі джун, каб цябе ўзялі на хоць якую пазіцыю. Цудоўна. Таму вось так. Хутка мы, здаецца, джуноў яны не знікнуць, але яны будуць вельмі, вельмі маленькай такой праслойкай, якую вось нам трэба навучыць чалавека, мы вось возьмем самага адукаванага і будзем яго навучаць. Вось то гэта так будзе працаваць. Ну, у тебе яшчэ была навіна пра мульты, якія намаляваныя штучным інтэлектам. Ты дасылаў. Ой, У слухай, Disney. дакладна, я яе прапусціў. Вось тут Вось. я буду Давай, вось тут. давай, да, скончым гэта на пазітыўным. Disney рыхтуе свой сервіс для генерацыі ШІ відэа з персонажамі кампаніі. Ненавиджу гаўно, блядь. Мне Ну, больш падабаецца, што яны гэта робяць, просто заплюшчыўшы вочы на аўтараў, якія калісьці працавалі над гэтым. Ну, ім же паебаць на аніматараў, якія там малявалі умоўны мульцік «Мулан». Людзі душу укладалі, а вы зараз Так, Ну, вы блин, ну, не, гэта фуфло. Я супраць. Мяне, карацей, дошло до такога, што я такі, калі бачу нейкі аккаунт, ну, рылзы, ведаеш, гартаеш, і там калі коцікі пачынаюць там пу-пу-пу-пу-пу, я такі типа: блок, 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 бо ну Мне гэта так, уже таксама зараз непрымальнасць ШІ кантэнта ідзе. Я вось усё, што зараз патрапляецца, гэты «Сора» вторая, якая зараз узарвала ўсё, з яе вельмі лёгка навучыліся выдаляць вось гэтую вотэрмарку. Так, і літаральна сервіс асобны. 2 секунды дзесьці ты не разумееш, нейрасетка гэта ці не нейрасетка. Пакуль Але нейкая потым ты дзіч не разумееш. Так. Так, ну то, а потым ты просто можаш нават прыглядзецца, бачыш артефакты ці нешта такое, ты разумееш, што гэта нейрасетка, і гэта цалкам вось просто ў гэты же момант ты гэта праліставаеш. Ну ось у мяне абсалютна такое. Я яшчэ магу жыць, ведаеш, з 2D, ну, два, ну, у сэнсе, вось якая-нибудь вокладка, бачна, што она згенераваная. Так, ось я быў на курсе по беларускай мове недавно, то бок там рэпетытар выкарыстоўваў вокладкі, якія ён згенераваў 10. Ну, там было бачна. Вось я такі: ну, для твайго ўласнага карыстання, для свайго курсу ты можаш як бы так зрабіць, і хай там дзесьці штосьці крыва, там, ведаеш, літары там, ведаеш, такія паплыўшыя, пляваць на гэта, окей, добра. Ну вось. Я, ну, не больш гэтага. Мне падаецца, я яшчэ не скора змагу звыкнуцца, асабліва, блин, калі з цябе Дзісней бярэ грошы за подпіску, каб што? Каб паказваць табе вось гэты нейраслоп, які яны нагенерылі невядома кім, невядома як і невядома навошта. Ну ладно, мы ведаем навошта, але, ну, тыпу, мне просто неяк непрыемна само адчуванне, что табе як нейкай карове, ведаеш, просто суюць: на, вось гэта мы нагенерылі, на, мы нагаўнякалі, на. Гэта просто вельмі давай для нам мяне увесь нагадвае- свой час, а давай нам усю сваю увагу, мы табе яшчэ больш коцікаў нагенерым, толькі глядзі, толькі лайкай. Да ідзіце ў сраку. Гэта мне нагадвае, памятаеш, былі гэтыя арты прадавалі NFT. Вось здарыўся бум NFT, і гэты ёбаны NFT пачалі суваць вось куды толькі заўгодна. Усё было з NFT. Год усё было толькі з NFT. Дагэтуль вось так же сама можна ўзгадаць, я не ведаю, бум доткомаў. Усё было вось інтэрнэтаўскае. Везде, блядь, подрубалі інтэрнэт, гэта было абавязковае. MMORPG, дарэчы, так з'явіліся, і бум MMORPG здарыўся. Гэта адзін з добрых прыкладаў. Тое ж самае з блокчэйнам. Тут вось і колькі аплікацый з блокчэйнам было, і вось усё гэтае таксама. Ідзіце нахер. Ну, ёй шмат думак, трэба нейкую выбраць. Глядзі, генерацыя капец якая дарагая, гэта пажырае вельмі шмат рэсурсаў. Колькі можна ў гэта уліваць бабла? Акей, добра, вы ўліваеце бабло, як вы потым на коціках будете зарабляць? Я не разумею канцэпцыі. Ну, тыпу, вось Сора, так, ну, ты можаш там хоць нават мульцік намаляваць сабе, але, ну, ты столькі бабла ж, ну, гэта будзе каштаваць, ну, напэўна, меней, чым нанімаць нейкіх там арт-мастакоў, так, ну і ўсё гэта таму, але, ну, блин, ну, не ведаю, ну, мне прыемней глядзець тое, дзе чалавек уклаў. Я, напрыклад, не магу глядзець, ведаеш, ёсць усялякія там усоры ці не усоры, там, дзе ну, а-ля скетчы, толькі, ну, нейраслопаўскія, то бок там нейкі панчлайн, і яны просто малююць вакол гэтага панчлайна там штучныя людзі, бабкі нейкія, дзеткі і всякое такое. Ну, мне нават такое непрыемна глядзець. Я, ну, блакую і кажу: «Не паказвай мне такое». Мне прыемней глядзець на такія вось скетчы, дзе людзі, ведаеш, ну, зняліся, патрацілі там свой час, рэсурсы і потым выклалі гэта ў інтэрнэт. Мне гэта нашмат прыемней будзе. Ну, ось. Я максімальна Ну, так. згодны. Я вось зараз нават пачаў паліць, што некаторыя блогеры на Ютубе, вось яны вокладка на YouTube з чалавекам, і вось яны сваю фотку туды генеруюць. Тыпу, яны не Ну, просто так, ёсць здымаюцца, такое. а яны генеруюць сваю же фотку, хотя у цябе ты можешь взять телефон, поставить там, не ведаю, ці камеру і зняцца. Гэта Ну. Гэта ўжо пераходзіць, як па мне, просто ў нейкі ўзровень халтуры. Ну, я халтуру, я генеру вокладкі. У кэпкаце, дарэчы, генеру. Ну, гэта для ныцця забыцця. Не, Было ну, такое. я разумею, что, короче, я з ШІ аматара ператварыўся у ШІ скептыка. Вось хутка Новы год, гэта на Новы год мы звычайна клічам айці бараду растлумачыць пра штучны інтэлект за апошні год. Вось трэба будзе у яго, конечно, спытаць, тыпу: «Чувакі, а шо там у нас?» Ці што, раю падкаст «Каласы под сярпом ШІ», беларускамоўны падкаст пра штучны інтэлект. Мяне гэта назва крыху напружвае. Тыпу, ШІ Чаму? забярэ нашы каласы у сэнсе. Мяне назва пиздец раз'ёбывае. Гэта вельмі добра падабралі. Нікому не дамо нашы каласы. Ну так. Малайцы, клёвы падкаст, таксама слухаю з задавальненнем. Агулам мы з табой па навінах скончылі. Вось, таму усім вялікі дзякуй. Лёх, табе вялікі дзякуй за тое, што прыйшоў. Было Дзякуй, вельмі што цікава. запрасіў. І дзякуй мне, што прыйшоў. Што сёння ўвогуле падняўся, бо. Не хацелася, честно кажучы, але Не, я рано падняўся. Меня як выхадным, я такі: «Мне трэба рабіць тое, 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 трэба падняцца Слухай, я рано». ў вакацыях зараз, я ўжо тыдзень у вакацыях, і калі першыя дні я прачынаўся просто як звычайна ў 7 раніцы, нават калі вырубаў гадзіннік, але зараз я ўжо спакойна магу спаць до 11. Но у мяне пасоўваецца рэжым, я таксама, калі мне не трэба на працу падымацца, у мяне пачынае там, кладуся там спачатку 12, потым гадзіна, потым 2, і ну, так вось крыху перасоўваецца. Так, потым 6 раніцы, ты з папярозай сядзіш, гуляеш у Доту 2. Жорстка. Дота максімальна не моя, не зайшла. Некалькі разоў спрабаваў. Я ніколі не гуляў у Доту 2, я гуляў у першую Доту у 2005 годзе. Мне малаток кажа, тыпу: «Давай у Доту», я такі: «Не, я спрабаваў, ну, не маё». Пагуляў малаток для стрымоў.